Такс. Вітанки, вітанки. Здається, живу. Живем, живем. Вось што значыцца, не стрыміла больш за тыдзень, і па ходзе мая праграма для стрымінгу на мяне пакрыўдзілася і вырашыла, што не будзе яна нармальна працаваць. Не тое, каб яна і дагэтуль працавала стабільна, але гэтым разам гэта, канешне, увогуле, як запусціла стрым і хоба, всё, скончылася. Вось, давайце, так. Аго, гэта я. Вітанкі, вітанкі ўсім, хто прыйшоў. Вітанкі і Арыгана, і Дракошы, і Люсівел. Вось. Як ваша справа? Так, хвілінку. Так, напэўна, трошкі лепш. Вандроўка цудоўная вельмі. Трошкі, канешне, цяжка было адмывацца пасля яе. Вось, але прышпільна. Сёння яшчэ даволі цяжка было расчасаць сабе валасы, таму што яны вось пасля таго, як я праз некалькі год упершыню знову зрабіла набок, прабор, ён не хацеў вяртацца на сярэдзіну. То бок, маім валасам так гэта падабаецца, не магу. Вось. А так, вандроўка была суперцудоўная. Вельмі утульна пасядзелі. Мне вельмі спадабалася. Падарункаў надарылі. Файна адзначыла дзень нараджэння. Карацей. Як твае справы, Арыгана? Ці ты... Так, вітанкі на босва, так. Мне ўчора быў дзень нараджэння. Мы святкавалі з сябрамі, я вырашыла зладзіць тэматычную вечарыну. І вечарына была у стылі на нефармалу ў нулявых, то бок я была эмачкай. О, я таксама вельмі хачу спаць. Тут мы з табой на адной хвалі, як заўсёды. Я вось спала 4 гадзіны, напэўна. Вось, таму што я вось пасвяткавала дзень нараджэння, разыходзіцца вельмі шмат часу не хацелася, а 6 мне на працу трэба было, таму я вельмі сплючая. Ну, зараз я не сплючая, неяк мяне другое дыханне адкрылася, але я, паходзе, трошкі ашалеўшая зараз. Вось. Будзем разам мучыцца, хацець спаць. Я прапанавала разам віно піць, але ўсё ж такі чацвер. У мяне безалкагольна, а у цябе ж не. Добра. Чым мы сёння з вамі займаемся? Відавочна, у апісанні ўсё і без мяне расказана, але для тых, хто не ў курсе, мабыць, карацей, у аўторак вяртаецца драгаўторак, таму што заданацілі лапкамі на гэту цудоўную падзею. І праз гэта нам трэба падрыхтавацца да стрыма па Dragon Age Inquisition, то бок, які я буду стрыміць гульню у аўтора, божак, у мяне думкі. Вось, карацей, нам трэба падрыхтаваць сусвет, таму што у Dragon Age Інквізіцыя, там некаторыя рэчы залежаць ад таго, як ты пагуляў у другую і першую частку, ад таго, якія былі вырашэнні прынятыя. Таму нам зараз трэба стварыць тое, што называецца у Dragon Age стан сусвету. Вось, каб мы маглі на ягонай падставе гуляць. Наша задача сёння ўспомніць усё, чым займаўся спадар Білі Клёкавіч у свой нядоўгі час быцця на стрымах, і чым займаўся цудоўны спадар Альгерт Айдукан, які быў нашай зорачкай у праходжанні першай драгонагі. У сябе ёй квас цудоўна. Мне і вадзічка. Будзьма. Мегапазерскі, вітаю. Таму
Будзем зараз успамінаць усё. І тое, што тычыцца таго, што мы яшчэ не прайшлі з Білі Клёкавічам, то бок у Dragon Age 2, будуць дзейнічаць усе тыя самыя правілы. Мы ўсё будзем вырашаць дайсам, але калі у вас ёсць нейкае сваё меркаванне, што мусіла адбыцца, вы можете выкарыстаць карт-бланш. Кошт на карт-бланш падняўся, таму што інфляцыя, яна нікога не шкадуе. Прабачце. Ён будзе ўжо занадта таны для шэйхаў па старых коштах, таму цяпер ён каштуе 2 разы болей. Здаецца, я 2 разы болей паставіла. Карацей, вы ўсё яшчэ можете гэта зрабіць, але толькі для таго, што не адбылося кшталту, калі мы будзем другую частку разбіраць і ўспамінаць. Вітанкі. Справа больш-менш. Калі б мне яшчэ спаць не хацелася, было б цудоўна. Ой, хто прыйшоў, спадар магільшчык, дзякуй вялікі, дзякуй. Дзякуй. Не заходзіць Dragon Age. Ну, калі не заходзіць, то... А як ты трапіў на мае стрымы? Так, хатняе заданне. Гэта паглядзець відэарудзі. Дарэчы, я не паглядзела яшчэ відэарудзі. Я яго парэкламавала ў твітары, але у самой яшчэ часу не было. Я хачу, магчыма, я пасля стрыма пагляджу. На стрыме я глядзець не буду. Я хачу, каб вы таксама паглядзелі, напэўна. Гэта будзе несправядліва забіраць у яго прасмотры. Не той, каб мяне 1000 людзей глядзела, але, напэўна, не вельмі справядліва забіраць. Вось. Мне цікава паглядзець, таму што я мала у чым я так шару, як у лоры Драгонягі і ў тым, што адбывалася вакол яе. Таму мне цікава паглядзець, што ён там скажа. Я, ведаеце, як гэта, буду занудай задротка глядзець. Ці ўсё ён сказаў, што трэба было сказаць. Ну, я ўпэўнена, што ўсё гэта шрудзе. Вось, дарэчы, яшчэ, пакуль мы не распачалі, давайце я пахвалюся. Сёння я не ў драге, але ўсё адно ў тэматычным луке. Зараз пакажу. Ось у мяне цішотка з'явілася з лагатыпам шэрых вартаўнікоў. Ей. Мабыць, калі штосьці там будзе, што мне трэба будзе, калі я захачу дадаць, магчыма, я зраблю нейкае відэа. Магчыма. Я лянотная, капец, але калі там будзе сапраўды штосьці варта дадаць, мабыць, штосьці я і зраблю. Так, гэта, па-першае, па-другое, у мяне яшчэ ёсць штанішкі. Так, з гэтага боку нічога не відаць, пачакайце. Не дужа бачна, але гэта таксама з Драгонагі. Тут нават лога ёсць. Ось тут, карацей, у мяне фуловы лук на тое, каб рабіць штукі, справы розныя. Так, амаль. Косплей чалавека, які дарваўся да скідонаў на сайце Dragon Age Gear. Не, BioWare Gear. Ось як называецца. А ніякай рэкламы мне не плацілі, усё купіла за свае грошы. Зрабіў другую спробу прайсці, у выніку праходжу Cyberpunk без імплантаў і ходу. Ну, слухай, Cyberpunk файная гульня, калі зараз у Драгонагу гуляць складана, таму што ўсё ж такі яна састарэла, яна геймплейна састарэла, вось, і, напэўна, праз гэта яна ўжо на аматара. А Cyberpunk файная гульня. Я вось... Магчыма, ерась трошкі для мяне, таму што я апантаная фанатка Драгонагі, але зараз Skyrim мне Cyberpunk мне падабаецца зараз значна больш, чым Драгонага. Нягледзячы на тое, што Драгонага гэта вельмі важная для мяне гульня, але Cyberpunk мне падабаецца больш.
Не готовы? Чаму ты не готовы? Так, давайте я вам покажу зараз, як усё выглядае. Гей, я сказала, я покажу. О, хвілінку. Гэта, магчыма, ў той момант, калі я наладзіла вось паказваць Dragon Age Keep. У мяне ўсё зламалася. Ось. Слухай, ну ты хаця б маеш магчымасць. Я не магу прыехаць да яго на хутар і лекцыю яму прачытаць. Так, я з табой згодная, Мегапазерскі, але я баюся, што, напрыклад, калі будзе пэўны рэмейк, то гульня згубіць. Таму што Electronic Arts захоча проста зрубіць бабос, і ўсе класныя штукі з першай часткі проста не перанясуць, а перанясуць усялякую лухту і яшчэ ўкінуць паболей DLC, хаця там у першай частцы проста неймаверная колькасць гэтых DLC. Але так, ну гэта як у першага Ведзьмара. Даволі складана, дарэчы, там жа рухавік ад BioWare таксама. І моду не ўстануць. Ну, карацей, я згодна з табой, Мегапазерскі, зараз гуляць у Dragon Age, калі ты не гуляў дагэтуль, не гуляў у час, вось, я гуляла праз год пасля рэлізу, то бок, тады гэта было больш-менш сучасна. Зараз, канешне, складана. Інквізіцыя, мне здаецца, у гэтым плане трошачкі палепш, трошачкі, але... Напэўна, вось праверым, як яна гуляецца ў 2024 годзе, таму што я, напэўна, запускала апошні раз у 16-м, 17-м. Даўно вельмі. Ох. Добра. Вось так выглядае сайт Dragon Age Keep. Гэта спецыяльны сайт, на якім можна сабраць свой стан сусвету, то бок увесці сюды ўсе свае вырашэнні, калі згубіліся сейвы. Вось, сейвы ў мяне не згубіліся, але, на жаль, наш прагрэс з першай часткі мы не можам больш сінхранізаваць з гэтым сервісам, таму што дзеля таго, каб сінхранізаваць сейвы, трэба ўвайсці в уліковы запіс BioWare. А сервакі больш не працуюць. То бок, калі я у 2016-17 яшчэ гуляла, першы раз праходзіла інквізіцыю, не, у 15-м, сервакі яшчэ працавалі, і ў мяне ўсё нармальна было з інтэграцыяй. Зараз я, напэўна, вельмі часу, карацей, шмат згубіла перад тым, як зразумела, што ў мяне ніяк не атрымаецца сінхранізаваць нармальна нашыя сейвы, і гэта насамрэч даволі пагана, таму што, на жаль, у нас не захаваецца імя Альгерда, у нас будзе дэфолтнае імя нашага гнома. Гэта супер адстой, я лічу, але нічога зрабіць мы з гэтым, на жаль, не можам, таму што я аніякім чынам не магу сінхранізаваць, нягледзячы на тое, што ў мяне ліцэнзійная копія, сервакі проста ўжо ўсё не працуюць. Нам прыйдзецца неяк перажыць. На шчасце, што хаця б Білі Клёкавіч у нас застанецца, яго будуць клікаць Білі Клёкавіч, не гледзячы на тое, што яго будуць называць Хоук, але ён будзе па дакументах Білі Клёкавіч. Добра, давайце ўспамінаць, чым мы займаліся. Вось я паспела, калі правярала, успамінала, як гэта ўсё працуе. Вось абраць гнома. І у нас... Калі я не памыляюся, мы з вамі здзейснілі рытуал з Мораган. У нас былі сексы з Мораган жа ж. Рытуал быў, дакладна. То бок мы жывыя. Мы былі дакладна жывыя, таму я гэта зараз адзначыла. Адна з прычын, чаму не заходзіць Dragon Age, і гэта якая? З таго, што сервакі падаюць. Так, першае. У нас быў раман... Мы любіліся з Мораган. Кахаліся. Ось. Абіраема.
У нас быў сабака, і сабака клікалі цюцік. Цюця Лягайлавіч, калі я не памыляюся. О, я ўжо свой уласны лор не памятаю. Цюця Лягайлавіч, мне здаецца, у нас быў сабака. Трэба было пераглядзець свае ўласныя відосы. Хаця б гэтыя хайлайты на паўгадзіны. Добра. Што ў нас было з лагейнам? Блін, я не памятаю. А хто ясці памятаю, што у нас было з лагейнам? А чаму ты не романсіла, Морган? Ну так, ёсць такое. Ну слухай, вось між першай і другой перанос рэалізаваны, ну вось, нармальна. Проста сейвы ляжаць у дырэкторыі на кампе, працуе. А вось тое, што між другой і трэцяй часткай, гэта, канешне, жах. Сам вось гэты сервіс, ён выглядае, насамрэч, ідэя кайфовая. У тым сэнсе, што калі ты згубіў сейвы, ты можаш сабраць тое, што табе трэба, ці наадварот. Нават калі ў цябе не было сейваў, але ты хочаш неяк вось прайсці трэцюю гульню з гісторыяй, якая цалкам адрозніваецца ад тваёй, ты вось можаш сабраць абсалютна ляснуты сусвет і пагуляць у яго. То бок ідэя класная, але праз тое, што па-першае, вось сінхранізацыя з першай часткай не працуе пагана. Па-другое, вось шчыра, мне і на рэлізе вось гэтай функцыяй Dragon Age Keep, яна супер неяк усрата зробленая, яна не вельмі зразумела, як ёй карыстацца, то бок трэба памучыцца, каб зразумець, як яна працуе. Гаўно. Яна вельмі адштурхоўвае, канешне, гэтым. Ну так, ёсць такое. Зяўрана любіла. Я вось фанатка Алістару. Слухайце, давайте, карацей, у нас будзе стрым з успамінамі па ходзе, потому што калі вы памятаеце, што мы зрабілі з лагейнам, гэта будзе файна, таму што я зараз пайду на YouTube глядзець стрым, запіс стрыма, каб паглядзець, што мы зрабілі з лагейнам. О, так, гэта не той відос. Дзе мои плейлісты з драганахай. Вось што значыцца, даўно не гуляла. Гэта было сапраўды больш за год таму. Мы скончылі зімой у канцы 21-га, напэўна. Ці на пачатку... Не, у канцы 22-го, ці на пачатку 23-го, ну то бок ужо нармальна часу мінула. І... я ў шмат чаго за гэты час гуляла, і я была ўпэўненая, што я вообще памятаю. А тут першае пытанне, і я завалілася проста. Ага. Вось, у нас ёсць Right Version земельнага сходу, называецца відос. Гэта нам. Гэта наша. Так. Ён даволі не... Блін, дзе тут налады? Па-першае, ён не інтуітыўны. Па-другое, што самае жудаснае, ён часткова ўжо не працуе нармальна. То бок там некаторыя пікчы іконкі не адлюстроўваюцца. І некаторыя рэчы у мяне атрымліваецца нармальна зрабіць толькі таму, што я ўжо ім карысталася. Для тых людзей, якія толькі зараз укатваюцца ў гульню, я вось шчыра кажучы, я не разумею. Гэта шляснуцца можна. Абсалютна немагчыма. Так, давайте глядзець, што мы зрабілі. У вас больш маладая багема тут. Я подумала, хтосьці на мяне падпісаўся зараз.
Дякую. О, я бачу Лагейна. Що ми зробили з Лагейном? Зараз нам треба висвітлитися господарство з тим, якую лінію ми будемо гэта гнуть. Гэта зараз дуже важно. Карацей, мы сябры, мы можем яго падтрымаць. Давайте я хутчэй, каб хутчэй гэта богема балбатала. Мы падтрымліваем каралеву Анору, то бок удаву, ажыццёўка. Даць? Вырашыць лёс нашага бро. Павырашалі, што каралеву лепш бро павінен быць з намі. Но хова. Кандыдат. Алёкі. Я не упэўненая, што там трэба рабіць і як. Вітанкі, вітанкі. Таму я не магу абсалютна. Блін. Ловіце рыбу, браць. Мне падаецца, як мы выглядаем тут. Капец, размаўляю. Так, што вы зрабілі? Таму, навошта ты спрабаваў забраць трон у дачкі? Я памятаю, што Анора нам здрадзіла. Мне падаецца, як мы выглядаем тут. І я чмурэла з гэтага. Размаўляю. Вырубілі, дарэчы. Ось яна. Ах. Вось, я вось. Нас падставіла. Я памятаю гэты момант, але я не памятаю, вось мне настолькі насраць на Лагейна, што мы па ходзе яго забілі. Мы яго проста... У нас тут зараз крывавая бойка будзе. Будзе складана, но мы яго заб'ем. За жопу твою, за сраку. Господарство зараз. А вось, мы пазабівалі ўсіх. Могу просто пачакаць, калі хтосьці з вас кіне карт-бланш. Вось, мабыць, у вас... Так, што я зрабіла? Шмат у мяне прыпарак, у мяне нармальны прыпарак. О, гэта Алістар. Алістар, па ходзе, яго заб'е у... О, Алістар яго заб'е. Найс, Алістар. А, ён яго заб'е, у нас нават выбару няма. І у нас нават выбару не было, сапраўды. Найс. Мы забіваем яго, не. Алістар будзе каралём. Алістар будзе каралём? Так, стоп. Я наскурваю. Вось. Так, што вы вырашылі? Што? Хай будзе Алістар, добра. Чакаем. Не, а яны ажаніцца дакладна не хацелі. Навошта іх кабіць яшчэ? Што ён наш кароль цяпер? Так, ён голы. А, ён кароль, добра. Всё, добра. Файна, што мы гэта ўспомнілі. Цудоўна. Так. Значыцца, так. Лагейн быў забіты Алістарам на дуэлі. Дыспетчер? Блін. Вось гэта праблема, ведаеце, проста праз тое, што я гуляла даўно, і ўсе вырашэнні былі зроблены, ну, кшталту, не цалкам мной. Я не памятаю, што мы зрабілі. Мне здаецца, мне здаецца, што мы яе прымусілі аддаць нам гэты ключ. І Стэн у нас быў, ягоны меч мы не знайшлі, Огрын з намі таксама быў, а Зяўрана мы расхерачылі. Прабач, Рэгана. Він таксама была разам з намі. Алістар выжыў і стаў каралём. Не, там трэба будзе абраць...
Мы здабылі вось грымуар. Так, мы забівалі флемет, ці мы не забівалі флемет? Вось гэтага я таксама не памятаю, ці мы білі флемет, якая стала цмокам, ці мы не білі яе, ці мы давоміліся з ёй. Бляха. Я нават не памятаю, на яком стріме гэта можна паглядзець. Кшталту... Мне здаецца, мы з ёй біліся. Гэта атрымалася больш складана, чым я думала. Мне здаецца, мы з ёй біліся. І у Морган... І вось невядома, я вось не ведаю, што тут. Карацей, халера яго ведае, але дзіцёнак ад Морган у нас ёсць. Ліліяна, што было з Ліліянай, я таксама не памятаю, кшталту нам было нецікава. Він на месцы, бабка. Ліліяна таксама, здаецца, на месцы у нас. Так. Я памятаю, як я гэта зрабіла ў сваім асноўным праходжанні. Гэта кшталту нармальнае пытанне. Бо я памятаю. Я памятаю, што калі першы раз праходзіла, я не ўгаворвала гэтую вось жанчыну, таму што я не ведала, што так можна. Я грала за злодзейку, і я проста узламала, кшталту ўсё. Я узламала замок, і ўсё. Таму я памятаю. Магчыма, гэта, незвычайная сітуацыя, што людзі памятаюць. Але вось для мяне звычайная. Я памятаю, што я зрабіла. Так. Я памятаю, што гэта у нас быў тут хэпі-энд. Мы далі рады дамовіцца. Усё скончылася файна. Я не памятаю, ці распавялі мы Атрасу пра тое, што было з ягонай жонкай. Я магу гэта па-хуценькаму праверыць. Давайте разам. Вось тут цалкам амаль што стрым у лесе. Вось тут мы... Ой, я тут яшчэ рабіла... О, якая я малайчынка, што тут ёсць часткі. Ай, дзякуй, вялікі багема з мінулага. Што б я без цябе рабіла? Так, вось гэта жонка, што мы з ёй зрабілі. Усё дрэнна, усё дрэнна. Што не варыянт? Ага, зараз мы з ёй паб'емся, мы яе заб'ем. Ага, мы яе забілі. А што мы сказалі ейнаму мужу? Гэта не ейны муж. Ага, гэта наступны стрым, калі мы вяртаемся. Ось ён. Я памятаю, як ты выглядаеш, Чалд.
Мы яму, здаецца, распавялі, што Все, добре. Умерла. Хутчэй за ўсё, гэта прамалёўка некаторых аб'ектаў і элементаў. Так. Ягоная жанчына памерла. мы яе знайшлі, вось ейны шалік. Сказалі праўду. Все, добре, я буду скіпаць гэтыя сайт-квесты і дыялогі, потому што Ясна. Мы яму распавялі. Не ведаю, ці гэта настолькі важна. Мы з ейнай папёхаліся. Гэта я дакладна памятаю. Прыярытэты. В Раторну мы прынеслі жалезную кару. Просто ўсе астатнія выбары глобальна, гэта просто якім чынам ты вырашыла праблему і ўжо сапраўды ўплывае на трэцюю частку. Я не ведаю. Магчыма, не. Некаторыя тут выбары даволі дзіўныя. Я памятаю, што мы дапамаглі Галле. А вось гэтага чаліка я не памятаю, таму мы яго скіпаем. Вось, тут мы забілі не бранку, а карыдзіна. Мы пагутарылі з Дагнай, але я не памятаю, што мы вырашылі зрабіць. Блін. Магчыма, блін. Я не памятаю. Халера. Капец. Ці мы яе адправілі вучыцца ці не. Дакладна мы яе сустрэлі. Але што мы з ёй зрабілі? Так. Чарадзейская вежа была пасля, таму не факт. Вось, жахі на глыбінных сцежках стрым. Вітанкі, Шагрэль, вітанкі. Гэта зараз мы першы ўспамінаем. Як я яе праходзіла. Так. давайте кину. Вось, накавальня пустэч, закрываем квест. на Вось, подписчиков, цудоўна. Заблокавать. Тики на боты. Вось яна. А, не, гэта... Так, стоп. Ага, гэта я зразумела. Наприклад, да? Што з Дагнай? Гэта важна. Вось гэта я дакладна ведаю, што гэта важны квест. Гэта кампуктар все адно занадта моцны. Так. Я думала, што я ўсё памятаю, але, як высветлілася, не зусім я памятаю. Хі-хех. Зараз павінна быць. О! Драгаўторак. Сапраўдны. Кананічны. Таксама могуць далучацца. Магчыма, слухайце, магчыма, я гэтая Дагні не дапамагла, таму што мы пайшлі да Арзамару ў першую чаргу. Тады яшчэ мы не былі... О, мне здаецца, вось дзесьці яна тут мусіць быць. Не. Блін, карацей, мы не ў той чарзе. Мы не ў той чарзе праходзілі. Каб было окей. Магчыма, я яе нават не сустрэла. Дайце я пагляджу.
што было пасля ці пасля чарадзейскай вежы я вярнулася да гэтай паненкі Што ўвогуле і дапамагла ёй. Паходзі не, значыцца ўсё, мы яе не сустрэлі, будзем лічыць, што мы яе не бачылі. Дагна мы яе не сустрэлі. У нас былі стасункі з жанчынкай гэтай. Мы прызналі сваё дзіцяці. Мы сказалі праўду жанчыне пра ейнага сына. Вось гэта дакладна ведаю, што мы не прайшлі. Кнігу мы не шукалі. Брату царквы мы не дапамагалі. Блін, мне здаецца, што мы абралі гэта. Гэта было вельмі жорстка. Потым ліру мы не перапраўлялі, а вось гэтая пані мы дапамаглі. Фуф. Пагналі далей. Мне здаецца, мы падтрымалі магаў, але ці выжыў першы чарадзей? Вось гэтага я не памятаю, таму што ў нас даволі пракляты сейв. А не, я бачу, што ён выжыў. Вось зараз пераключылася, першы чарадзей выжыў, і мы паслалі Каліна ў гай. Клас. Дэнерым. Тут я не памятаю. Серландры... Я не памятаю. Спадзяюся, што ён жывы. Вось гэта мы дакладна не прайшлі. Вось гэта, здаецца, у нас было. Гэта квест мы не выконвалі. Гэтых чалікаў мы развалілі. І... Мне здаецца, мы вярнулі пярсцёнак. Пасля мы сустрэліся, я памятаю, з Галданай. Мне здаецца, сястрой Алістара. Але я не памятаю, што мы з ёй зрабілі. Таму трэба паглядзець, што мы з ёй зрабілі. Гэта можа быць важна. Я не ведаю, ці важна гэтага. Гэта я не памятаю. Я не ўпэўненая, але гэта можа быць важна. Гэта важна. Таму што, карацей, у першай частцы дакладна ёсць такая штука, і ў другой, карацей, героі могуць у сувязі з пэўнымі дзеяннямі могуць стаць больш жорсткімі ці не. Вось, і Алістар стане больш жорсткі праз вось гэта ўзаемадзеянне падчас яго персанальнага квесту, то бок з Галданай, ягонай сястрой. Калі, напрыклад, яе абламаць, штосьці з ёй зрабіць паганае, ці яму нахлусіць, то ён стане больш жорсткі. Блін, не. Ну, мы дакладна штосьці з ёй рабілі. Дакладна мы яе сустрэлі і... Блін. Так, музыка кайфовая. Дарэчы, цікавы факт. Кампазітар, які напісаў гэтую музыку, і кампазітар, які напісаў музыку для апошняй частцы Сібіры, якую мы гулялі вось дагэтуль, гэта адзін той жа чалавек. Блін, вось... Ну, дакладна, я памятаю, што мы хадзілі да Галданы, але што мы там рабілі?
Галданы. Так, вельмі круты кампазітар. Блін. Так, давайте апошні шанец дам стрыму вось гэтаму. Мабыць, тут на пачатку, на самым. Не, тут... Трэба... Тут, о, флемет. Вось, я бачу, што мы з ёй як з цмокам б'емся. Тут мы прыязджаем да Эрла. Ой, цікава, што мы думаем пра каханне. Дзякуй за вадзічку. О, дарэчы, вадзічка. І пайшла Рэбека. Гэта яны правільна зрабілі. Не. Я могу уключыць іншую музыку. Гэта проста музыка з кіпа. Там убудаваная. О, вось, Алістар. Мы з Алістарам размаўлялі. Можна, дарэчы, я ўспомніла, у нас, дарэчы, дайсы гэта пытанне вырашаюць. Тут гэта... Вось Галдана. Вось Алістар. Аркейн па League of Legends на прицеле. Таксама гэта рэальна важная штука. Сфер. Вытрымаць ягоную стылістыку, напэўна. Таму менавіта гэта лепш, чым... Што ты абрала? Косткі. Што абралі косткі? Ага, у нас... Мы сустрэліся з Галданай, але у нас усё херова атрымалася, я зразумела. Мы з ёй не пасябравалі. Мы сустрэліся з Галданай. Мы дапамаглі. Всё. Вось, музыка з галоўнага меню, дарэчы. Амаль. Мне здаецца, Ліліяна ў нас забіла Маржалайн. Я не буду правяраць. Мне здаецца, што было так. Зямельны сход. Зямельны сход у нас галоўны Алістар. Але гэта было жорстка. У пралозе мы... Ой, дзякуй вялікі за расцяжачку. Дзе? О. Дзе? Закрыю в окно. У вока свеціць. Поехали. З рукой усё больш-менш. Яна не ідэальна зараз, але значна лепш, чым было. Магу... Яна амаль, напэўна, вось адсоткаў на 80-85 яна акей. То бок яе ўсё адно нельга дужа напружваць, яе нельга сціскаць. Вось, трэба вельмі, ну, даволі пяшчотна да яе ставіцца, але збольшага галоўнае проста, калі я пачынаю забіваць і забываюся яе вось сціскаць і трэніць, то яна пачынае зноў дубець нібыта. Таму, калі рабіць практыкаванне, то ўсё нармальна. Карацей, у працэсе рэабілітацыя дагэтуль, але значна лепш. Ну, я ёй магу карыстацца, я нават у нядзелю перад сваім днём нараджэння, тому што госці мусілі прыйсці, я нават у хаце прыбралася гэтай рукой, таму нармальна. Гэта поспех. О, всё. Уф. О. Прыкра, канешне, што яна дагэтуль. Я спадаў... Карацей, што яна дагэтуль не на 100% адхілілася. Я спадзяюся, што яна адхіліцца ў пэўны момант. Проста я спадзявалася, што гэта гісторыя не зацягнецца настолькі, а тут ужо амаль што чэрвень. А ў мяне ўсё адно нешта з гэтай рукой адбываецца. Так, я не памятаю, што мы зрабілі з гэтым чалікам. Магчыма, мы яго
забілі. І, здається, ми його забілі. Так, што мы зрабілі з урнай? Гэтага я не памятаю. Мне здаецца, што мы яе спаганілі. Але я не ўпэўненая. Магчыма, мы яе сапраўды спаганілі. Вось, зараз паглядзім. А, не туды. Я яшчэ не глядзела. Я ўжо казала, што сёння, карацей, не было часу паглядзець, але я ўжо не магу дачакацца. Вось, скончу стрыміць і як пагляджу. Таму што часу не было. Гэта ўсё ж такі відэа на паўгадзіны, і я проста... Гэта важна відэа. Я не хачу глядзець яго ў фоне, робячы нейкія іншыя справы, маючыся чымсьці іншым. Я хачу сядзець, вось. Сядзець. Ну, я магу і на стрыме паглядзець. Проста кажу, гэта трошкі, напэўна, несправядліва, не глядзячы на тое, што так, у мяне тут прагляды не соткі, не тысячы, але неяк, напэўна, несправядліва нават хаця б адзін прагляд забраць у Рудзі, таму што ён ўсё ж такі столькі працы зрабіў. 50 хвілін. Ну, паглядзім. Паглядзім, мабыць, пагляджу. Таму што я ўпэўнена, у мяне будуць каментарыі. Таму што я задрот па Драгонаге. О! Так, што мы зрабілі? Добра, добра, я ўключу музыку з галоўнага меню. Так трэба проста. Я хачу пакінуць музыку з кіпа, але окей. Літаральна тут у Spotify яна ёсць. Хочаш катарсіс адчуць, я зразумела. Ад таго, што нармальная музыка грае. Ну вось, вось яна. Давайте глядзець, што мы зрабілі. Што? Ці мы біліся з ацмокам? Я вось не памятаю, каб мы біліся з ацмокам. Таму, верагодна, мы нарабілі спраў. Не самых файных. Ці мы біліся з ацмокам? Ось. Некая жорсткая бойка была, супер замес. Что? Мы походзе спаганілі ўсё. Значыцца, мы яшчэ і Ліліяну забілі. Чаго? Так што? А не, мы нічога не зрабілі? Што? А што гэта за кліфхенгеры? Неужели мы бились с смоком? А, не, ну... Значится, бились, блин. Значится, у меня были лживые вспомины. Все, окей.
Як файна мець запіс гульні. Як людзі гэта робяць без запісаў, я не ведаю. Ну, кшталту, калі не настолькі задроты, як была я. А ў чым праблема, Шаграэль? Пагуляй. Я, бач, у мяне моя стрімерская кар'ера, так бы мовіць, стартанула з Драгонагі, і ўсё цудоўна, таму запрашаю, будзе вельмі файна. Я з задавальненнем паглядзела б, што б атрымалася ў цябе. У мяне вось было абсалютна ляснутае праходжанне, таму што і яно будзе вось вяртаецца, таму што усе рашэнні яны прымаліся з дапамогай рандому і гледачоў. Гледачы за балы каналу маглі сваё рашэнне пралабіраваць, таму абсалютна ляснута. Як усё вырашалася? Вось так. Кідаўся дайс, мы глядзелі, колькі ён даў. Так бы мовіць, у нас быў Baldur's Gate 3 да таго, як гэта стала мейнстрымам. Мы кідалі дайс, глядзелі, што ў нас атрымалася, і так мы і гулялі. Таму у нас даволі рандомна атрымалася, таму я вось зараз і не магу ўспомніць нармальна. Вось нават дайсікі. Як зручна зараз мець стрым-дэк, таму што вось я магу гэтымі дайсамі кідацца. Так проста. Уф, просто А яшчэ ў мяне за гэты час з'явіліся ўласныя сапраўдныя ружовыя дайсы, нават 2 камплекты. Давайте я вам покажу ўжо. Калі... Гаворка зайшла. Вось бачыш, Шаграэль? Мне таксама было цікава, таму што я прайшла Драгонагу вельмі шмат разоў, і з такім рандомам мне сапраўды вельмі весела было. Так, глядзіце, якія ў мяне дайсы ёсць. Ужо пахвалюся. Вітанкі. Вось. Ружовенькі дайс з коцікамі. Вось тут коцік. Можете паглядзець на коціка. Спадзяюся, вам бачны коцік. Тут расфокус трошкі, таму што ён фокусуецца на мне. Але вось там коцічак. Ось у меня есть комплект ружовых дайсаў з коцікамі. І комплект ружовых дайсаў з квеньяй. Эльфійскі. Все, пахвалілася, можна далей займацца справамі. Все, дайсікі. Хоба. Як зручна, не магу. Вось. Ну, насамрэч, у нас не атрымалася абсалютна светлая штука, але я таксама заўсёды намагалася быць супер добрай. Вось. Ну, ва ўсялякім разе, наколькі гэта магчыма, не глядзячы на тое, што ў маім кананічным праходжанні, напрыклад, Ізольда фіданула, таму што я лічу, што вось гэта тая памылка, якую я зрабіла, гэта канон, усё. Дык вось. У нас атрымалася такая тэма, што на зямельным сходзе напрыканцы гульні у мяне ніколі такога не было. Карацей, у нас было проста мяса. Там замест замест нармальнай спрэчкі пачалося мяса, дзе, так бы мовіць, дэпутаты на ножах ўсё вырашалі. Нам прыйшлося выразаць палову зямельнага сходу. Я была ў абсалютных ахуях, шчыра кажучы. Я такога ніколі не бачыла, я ўвогуле не ведала, што такое можа быць у гэтай гульні. Я была ў шоках, і гэта было складана. Праходзіш папярэднія часткі па мільён разоў, каб завучыць усе выбары, іх наступствы. Потым збіраеш свет, заходзіш з таго, якія вынікі хочаш атрымаць. Ну, слухай, я ўпэўнена, што ёсць людзі, якія гэта робяць. Кшталту чаму не? Напрыклад, ёсць насамрэч стан сусвету, які мне вельмі хочацца памацаць, як ён адчуваецца ў 3-й частцы. Але прайсці ўсё гэтае цалкам мне западло.
Але я думаю, што ёсць людзі, якія такія цікава, як стан сусвету вось такі, калі я вось пагуляю так, так і так, якая ж класная будзе трэцяя частка. І яны рэальна на гэта марнуюць 120 гадзінаў нейкіх. Так, так, увогуле, Драгонага, ну, першая, прынамсі, яна вельмі варыятыўная. Як высветлілася, нават больш варыятыўная, чым я думала. Добра, у нас усё было нармальна з праха. Эрл Рэдкліфа. А што было там? Так, ясна, мы разбіраемся з Рэдкліфам. Вось мы стрым. Што мы зрабілі з Ізольдай? Мне здаецца, мы зрабілі цёмны рытуал. Мы скарысталіся ёю як батарэйкай. Да! Найс, найс, яна заслугоўвае гэтага. Значыць, так. Ізольда фіданула. Што мы зрабілі з хлопчыкам? Ці мы дамовіліся з паненкай? А, не, мы не дамовіліся. Мы ж гулялі за Морган, а гэта значыцца, Морган... Дамовіцца можна толькі, калі ты сам чараўнік, і... Ну, мы забілі дэмана. Мы выратавалі хлапца. Ясно. Ізольда памерла. Мы знайшлі хлопчыка, мне здаецца. І мы... Я не памятаю, мне здаецца, мы аддалі гэты меч, бо ён лажовы. Мы дапамаглі Рэдкліфу. Всё. Мы яшчэ фліртанулі з гэтай жанчынкай. Яна стала гаспадыняй таверны. Гэта я памятаю. І бойка пры Дэнарыме. Так, мы забілі архідэмана. Мне здаецца, мы забілі архідэмана. Гэта галоўнае ўсё. Так, цяпер надышоў час дайсаў. То есть, так, DLC, Witch Hunt. Мне здаецца, мы прайшлі разам з Морган. Здаецца, мы прайшлі праз Элювен разам з ёй, праз люстэрка. Ось, палюем на Морган. І конец, конец, конец. Чым скончылася наш лав-сторы. Смокчуцца. Сімпім. Я бачу. Чатик вырашыў, што мы сімпім і ідзем разам з ёй. Мы выжылі, ўсё нармальна. Мы выжылі. Дакладна выжылі, бачыш ужо? Найс. Найс. Файна. Мы прайшлі разам з Морган праз Элювен. Цяпер прабуджэнне. Вось тут усе зараз вырашае дайс ці вашыя лапкі, калі вам не шкада 3000. Што у нас з прабуджэннем, якое я не гуляла, не праходзіла на стрыме.
Таму ці мы пакінулі архітэктара ў жывых, ці забілі. Архітэктар гэта адзін з першасных параджэнняў цемры, якога мы сустракаем у DLC прабуджэння. То бок вось з тых самых першых, тых самых тэвентарскіх магістраў, якія па паданні прыйшлі ў залаты горад да творцы і гэтым самым сапсавалі гэты горад, і гэта карацей, і ў гэтым стане абсалютна перавернутым вярнуліся на зямлю і сталі першымі параджэннямі цемры. Я таксама адзін раз праходзіла. Я амаль нічога не памятаю, але вось пра архітэктара я дакладна памятаю. Мне вельмі падабаўся дадатак менавіта праз Андерса і сэра Ланселапа, мае улюбёныя персанажы. Як я крычала, калі Андерс з'явіўся ў наступнай частцы, і калі яго высветлілася, можна зарамансіць. Відавочна, я рамансіла яго. Які там з ім раман? Ух, гэты экстрэміст. Відаць, у мяне краш на экстрэмістаў. Ну, давайте вырашым, што на гэта сказаў бы Дайс. Таму што мы ўсё адно падчас праходжання вырашалі ўсё Дайсам альбо лапкамі. Я забівала яго таксама. Значыцца так. Кідаем D20. Ад 1 до 10 мы яго забіваем, ад 11 до 20 мы яго не забіваем. Бляха, што там выпало? Нешта адназначнае, мне здаецца. Двойка, дзякуй. Ось, не мяняецца той факт, што я нічога не бачу. Значыцца, мы яго забіваем. Блін, шкада, насамрэч, дужа шкада, што мы яго забіваем, таму што я яго таксама забівала, і мне вельмі цікава было б паглядзець, што будзе, калі... Ну, добра, наенчыла, добра, як скажаш. Трэба было гук паставіць таксама на гэту ўзнагароду. Я спадзяюся, да аўторка я прыдумаю нейкае аздабленне прышпільнае для карт-бланша. Дзякуй вялікі, будзе жыць. Застаецца у жывых, толькі калі хтосьці не вырашыць гэта змяніць. Даю 15 секунд. Стандартная наша практыка. Хтосьці захоча кінуць на карт-бланш свой карт-бланш. Гэта як в Уна можна кідаць карткі і ці в гэтых узрываючыся кацянятках. Вось. Таксама там можна кідаць ноуп на ноуп. Добра, ніхто? Цудоўна. Файна. Мне цікава на гэта паглядзець, таму што спойлеры цікава. Гэта вельмі незвыкла. Добра. Што абараняў, не праходзіў, але як буду праходзіць, то не буду забіваць. Окей. Ну, я кажу, вось мне цікава паглядзець, як гэта ў інквізіцыі згуляе, таму што гэта можа быць цікавым інструментам. Гэта, канечне, можа ўсё не звесціся да NPC у тэкставых скрутках, але я спадзяюся, што будзе нешта больш. Таму што там вельмі класна можа гэта адыграць у адным сэнсе. Добра. Напрыканцы ці герой вырашыў абараніць вось вежу вартаўнікоў ці Амарантайн горад. Я памятаю, што калі я праходзіла, у мяне я дала рады абараніць і тое. Вось. Атрымалася так сабе, але гэта было файна. Але што у нас будзе гэтым разам? Значыцца так, кідаем D6 гэтым разам ад 1 до 2. Абараняем вежу ад 3 до 4 Амарантайн, 5-6 і тое. Паехалі. Гэта што, рабро? Не, кідайся яшчэ раз. Ось. Там реально было рабро. Не, ну теперь 5. Это ж 5-5.
Ну, калі рабро, гэта адназначна мусіць быць апошні варыянт, таму што ён рэдкі. Што у нас з Натаніэлем Хоу? Натаніэль Хоу гэта сын Эрла Хоу, аднаго з антаганістаў у Origins, то бок гэтага падсмоктыша Лагейна. Вось, што сталася з Натаніэлем? Яго можна сустрэць, і ён можа стаць сябрам падчас прабуджэння. Таму што Амарантайн гэта уладанні Эрла Хоу, і пасля перамогі над архідэманам Алістар перадае гэта ўладанне нам, то бок спадару Альерду. І Натаніэль ужо там знаходзіцца, і мы вось вырашаем, што з ім рабіць. Паехалі. Мы яго забіваем? Добра. Ён нармальны чал. Добра. Што у нас з Ограном? Огран знайшоў сабе ў прабуджэнні новую жанчыну. Добра. Добра, наконт Натаніэля. Нешта я даволі хутка. Я даю паўхвіліны на тое, каб людзі з лапкамі, калі яны хочуць выкарыстаць лапкі яшчэ да пачатку стрыма па Драгонагі, выкарыстаць гэтыя лапкі на Натаніэля. Я нават не ведаю, напэўна, калі яго забіць, то не будзе пэўнага квеста. Натаніэль з'яўляецца ў другой частцы, калі ён жывы, але у трэцяй, напэўна, квест. Архітэктар магутны персанаж, але, здаецца, пасля абуджэння неяк знікае з гісторыі. Гэта праўда. Але ён, калі яго пакінуць у жывых, мне здаецца, ён проста сходзіць на дно і не асвечвае асабліва. Вось. Ён даволі больш мірны такі персанаж, нягледзячы на тое, што ён ўсё адно маецца за гэтымі параджэннямі цемры. Ён, здаецца, не такі паганы, ці што. Ён проста, калі яго пакінуць у жывых, то ён будзе больш асцярожны. Прабачце. Добра, Натаніэля пакідаем мёртвым. Прабач, Натаніэль Хоу. Што ў нас з Ограном? У прабуджэнні Ограна можа... Карацей, у Ограна з'яўляецца жанчына другая пасля бранкі, але ў іх крызіс стасункаў, і мы можам альбо дапамагчы... Мы можам увогуле туды не лезці, мы можам дапамагчы ім, а мы можам яшчэ зрабіць усё горш, і яны перасруцца. Вырашаем знову ўсё дайсам. Па класіцы. Так, гэта 3. Значыцца, варыянт 2. Яны разам. Толькі калі хтосьці, не ведаю, захоча штосьці пра гэта сказаць. Прыкра, што гэта ўсе выбары, якія маюць значэнне, таму што ў прабуджэнні ёсць сапраўды цікавыя персанажы, ну, акрамя Андерса, хаця Андерс гэта топчык. І... Добра, паехалі. DLC... Вось гэтае. Мне здаецца, мы забілі абоіх. Мы скарысталіся эмоцыяй крыві, і мы забілі абоіх. І... Так, я тады памятаю, што, гэта было супер. У персанальным праходжанні гэта было б супер тупым вырашэннем, таму што ты не атрымліваецца аніякіх бонусаў за тое, што ты быў вось там амаль што забіўшы іх абоіх. Ну тут не ведаю. Карыфей, калі яго вельмі пастарацца, можна забіць.
Так, што сталася з Шейлай? Шейла памерла. Ох, гэта было цяжка, гэта было сумна, мы яе забілі. Вось я не памятаю, што... я памятаю, што сталася з імі. Мы не сталі забіваць котку. Котка апанавала дзяўчынкай. Я была супер шчаслівая, таму што гэта моя котка. Котка будзе жыць. Я так сумавала, што мне прыйдзецца забіць котачку, але ўсё было цудоўна. Котка будзе жыць. Нават памятаю, што потым дадала эмотку у гонар гэтай коткі. Котачка. А дзе эмотка котка? Я выдаліла ці што? Чаго? Стоп. Памятаю, як у гэтым дадатку даў дзвюм магам ауру прыскорання, у выніку мечніца з двуручным мячом ашалела, ставала... Гэта як? Так. Ясна. Шейла была, і Шейлу мы забілі. Столькі смерцяў! Добра, мы перайшлі да Біля Клёкавіча. І вось тут прыемна, што ў нас хаця б імя ёсць. Гэта Біля Клёкавіч. Біля Клёкавіч, мне здаецца, быў жартаўніком ці жорсткім. Блін. Гэта, я памятаю, мы вырашалі на самым пачатку. Мне здаецца, ён быў жартаўніком, да халеры. Мы вырашылі, што Біля Клёкавіч жартаўнік. Гэта перад самым першым дыялогам з узаемадзеяннямі мы вырашалі, якім ён будзе. Жорсткім жартаўніком. Вось я не памятаю, жорсткім ці жартаўніком. Мабыць, мы яго жорсткім зрабілі. Ага, я бачу там жартуй, жартаўнік у чаце напісана. Во, жартаўнік. Рабі жартаўніка злыдня, кажа д'ябал з Гомлю. Всё, жартаўнік. Значыцца, мы жартаўніком. Всё, як заданаціць на зло. Так стоп. Так што? Што бралі, божухна? Всё, я заблыталася. Так, дайте я паузу пакуль што паставлю. 3, 2, 1. Зато не зло, ужо зло. Зло? У нас было все ж таки зло. З левага боку ёсць такая вось полачка з лапкай ружовай. Ён злыдзень? Вось, і гэта меню балаў каналу. І за гэтыя балы, за прагляды на маім канале можна атрымліваць гэтыя лапкі. І потым з дапамогай гэтых лапак вырашаць, што адбываецца. Выбачай, калі ласачка юнікорн за тое, што вось ёсць такой чалавек. Всё, у нас злыдзень. Всё ясно. Супер, што я вырашыла удакладніць. Было б не тру. Дзвюручная зброя вельмі марудна вядома, а падвоеным прыскорэннем ужо кулямёт б'еш, тут нармальна. Галоўнае, каб не твой герой быў з гэтым двуручнікам. Звычайна, гэтым займаліся нейкія іншыя чалікі. У мяне. Так. Значит, так, Біля Клёкавіч у нас... Не абы хто. Так, мне здаецца, што нагаласавалі на тое, каб мы муцілі з Мерыль. Мне здаецца, што на яе нагаласавалі.
Вось. Таму будзе меры. Ці... Давайте я ўключу ўжо музыку з другой часткі, каб было па справядлівасці. Так, цяпер мы вырушаем. Не, ну мне вось не цікава, але магчыма, табе цікава было з гэтым двуручнікам больш-менш. Для мяне такое, такі контент сабе. Жесть, як асвечвае дзіўна. Ось, мабыць, лепш будзе трошкі. Мне нос свеціцца, нібыта гэта гык у анімэ. Добра. Нам трэба абраць, ці мы сябравалі з Варыкам, ці не. Варык ачмурае начал, але паколькі у нас тут рандом, і мы ўвогуле злы дзень, усё можа быць, таму пагналі. Усё проста. Як заўсёды. Мы сябравалі. Ці не? Не, там 16? Ля. Дайце пагляджу. Там 16. Мы не сябравалі. Мы сраліся. Гэта цікава. Окей, ну, толькі калі хто-небудзь не хоча за лапкі выправіць гэта, ну, зрабіць так, як яму хочацца. Для мяне кшталту нават цікава, таму што, зноў ж, я гуляла, я сябравала з Варыкам. Цікава, што будзе, калі з ім не сябраваць. Ну, гэта праўда. Мы злыя, мы злы дзень. Так, Бета не памерла. Што сталася з Карверам? Ён стаў вартаўніком, ён стаў храмоўнікам, ці ён памёр? Вось у гэты момант гэтая музыка. Вы чуеце? Гэта Драгонага? Так, гэта зараз тэма сям'і, ось, Hawk Family Team. Вы таксама тут чуеце музыку з Сібіры? Вось вы чуеце? Ну, гэта той жа кампазітар, я ўжо казала. Просто вельмі падобная на музыку з апошняй Сібіры. Ха! Ну вось зараз яшчэ гэтыя духавыя кайфы. Давайте ўключу, будзеце глядзець, што мы слухаем хаця б. Гэй, уключайся, так, цудоўна. Так, ну, вырашаем з Карверам усё гэтак самым чынам. Паехалі. Каб я бачу. Адзінка, ён стаў храмоўнікам. Ачмурэць. Ну, добра, атрымліваецца. Будзе так. Што сталася з Бартрандам? Гэта брат Варыка. Ён выжыў ці памёр. Я не памятаю, што было ў маім праходжанні, але давайте зараз высветлім, што было ў нашым нібыта. Здаецца, нешта двузначнае. Так, ён выжыў. Не, ён памёр, наадварот. Окей. Цікава. Наўрад ці хто-небудзь захоча упісацца за яго. Ён супер гаўно. Гэты чал. Блін. Божух, насколькі тут усяго.
Бетані не дожила. Ці ми дапамаглі Варыку знайсці прычыну дзіўнага ў ягонай хаце. Дзіўнасцяў. Мы не дапамаглі Варыку. Ну, не дарма мы з ім у срачы. Ой, шкада Варыка. Ну і сябра. Ці... Напэўна, тут няма варыянта захаваць кавалак ідала, але давайте кінем на гэта таксама. Не захаваў. Ну, хаця б штосьці файна у гэтым праходжанні. Мы ўзялі Ізабелу, мы яе ўзялі. Гэта ў нас дакладна было. Але ці вярнулася яна да Хоука, да Білі Клёкавіча? Вось гэта пытанне, на якое нам трэба зараз даведацца адказ. Ну давай. Яна вярнулася да нас. Мы сябравалі, значыцца? Окей. Фенрыс. Фенрыса мы знайшлі. Ён быў у нашым атрадзе. І мы яго не аддалі ў рабства дакладна. Ён з намі. Так. Цікава, што б мы зрабілі з Ізабелай? Ці аддалі б мы яе, ці не аддалі б? Не аддалі? Нам прыйшлося біцца за рэшокам, окей. Ці засталася Мерыль з Хоукам? Калі адышла, ну, сышла з... Так, яна з намі была, гэта праўда. Тут. Ці забілі мы яе напрыканцы? Я б забіла, канешне, але паглядзім, што мы зрабілі у паралельным сусвеце, дзе я стрыміла другую драганагу. Ну гэта 20-ка, яна дакладна жывая. Так, ці ухваляем мы тое, што зрабіў Андерс, то бок невялічкі тэрарыстычны акт. Ці ухваляем? Мы ухваляем! Ну, Білі Клёкавіч, я нічога іншага ад цябе не шукала, не чакала. Добра, ухваляеш, экстрэміст. Ці забілі мы Андерса? Так. Вось тут зараз балюча можа быць. Калі ласка, рандом. Пакінь Андерса, пакінь Андерса, пакінь Андерса. Бля... Хедхампер, вітанкі. Вітанкі. Халера. Мы заб'ем Андерса. Мы забіваем ужо майго... Мы забілі спачатку Шейлу, майго улюбёнага персонажа ў першай частцы. Цяпер мы забіваем Андерса, майго улюбёнага персонажа ў другой частцы. Добра. Што зрабіла Мерыль з Эльвіянам? Ці яна яго не знішчыла, ці знішчыла? Поехали.
Яна яго знішчыла. Блін, ну, шкада. Гэта ачмурэнная частка лору. Яна яго знішчыла. Так. Што было з Авелін і Донікам? Яны не... Слухай, ты ўжо трэці чалавек, які пра гэта пытаецца. Напэўна, будзе. Я не паглядзела яшчэ. Яны не ажаніліся. Ці засталася Эвелін з Хоукам, ці яна кіданула нас? Цікава. Гей. Крытычная адзінка. Мы разасраліся. Відаць, што вартая. Так, што з кланам Мерыль? Вось, дарэчы, у сваім кананічным праходжанні я іх усіх забіла праз яе. Вось. І мне ані разу не атрымалася зрабіць так, каб клан выжыў. Ну, напэўна, адзіны варыянт увогуле з ёй аніяк не сустракацца і выгнаць і ўсё такое. Зараз паглядзім, ці атрымалася у нас у паралельнай рэчаіснасці гэта зрабіць. Ён у доту гуляе. Мне здаецца, ён у дотцы зараз. Так, клан цэлы. Шок. Дайце пагляджу. Так, ён грае у дотку сваю. Вось таму ён і ржэ. У яго гукі задаволенасці па ходзе. Блін, я зразумела, што мне так свеціць. Трэба, вось, закрыць вакно было цалкам. Усё адно вось на носе гэтая пляма. Капец. Добра. Ці мы бралі ў атрад Себасцяна? У сваім праходжанні, ну вось у праходжанні, калі б я гуляла на стрыме, мы бы 100% не ўзялі з сабой Себасцяна, таму што ён мяне вар'юе. Хаця, мне здаецца, я набыла дзеля стрыма гэтае DLC. А мабыць, я не набыла, проста ён мяне бесіць. Яму перадам, што на мяне піліпка. Добра. Себасцян. Што у нас з Себасцянам? Я спадзяюся, што мы яго і ў гэтым сусвеце не бярэм, бо ён гаўно. Ён лох. Мы яго бярэм. Добра. Окей. Што у нас сталіс? Ці мы яе разлавалі, ці не разлавалі, ці не сустрэліся з ёй? Кідаем D6. Мы не сустрэліся з ёй. Ну, блин. Не, я хочу перакінуць просто праз тое, што ў мяне грошы заплачаныя за гэтае DLC. Таму не. Я выключаю гэты варыянт, што мы з ёй не сустрэліся. Я б у яго гуляла, калі б я праходзіла. Чыста праз тое, што у мяне гэтае DLC ёсць. І яно неблагое. Мы яе не разлавалі. А што з Даміно, з Марвел?
Так, ці мы пасмакталіся з ёй. Так, Білі Клёкавіч, давай, не падкачай. Білі Клёкавіч, рыз. Лох. Лох ты, Білі Клёкавіч. Не пасмакталіся. Блин, і гэта толькі першая частка. А! Так. Погнали. 6. Мы выдали магаў храмоўнікам. Ну, мы пачварам. З выждольнасцю. Гэта не пра мяне. Так, што там за груз, я не памятаю, таму зараз разбярэмся. Просто рандомам. Не аддалі. Топчык. О, мы не забілі гэтага чала. Ці забілі? Мы праходзілі гэты квест, мне здаецца. І мы яго забілі. І гэты чал не вярнуўся да бацька. А не, мы яго шукалі, значыцца, ён вярнуўся. Добра. Хто такая гэтая Джиніс? Я не памятаю. Паходзе, мы яе забілі. Хто гэта такі? О, гэта рабаўладальнік. Мы яго 100% забілі. Жонку, вось гэту мы знайшлі і расказалі праўду. Пра рудакопаў мы таксама шукалі, мы даведаліся. Вось з серым траскам, мне здаецца, мы яго шантажыравалі, таму што мы злыя. Ну, так бы мовіць. Ідуна. Мне здаецца, мы яе аддалі храмоўнікам, альбо забілі. Мне здаецца, мы яе храмоўнікам аддалі. Я памятаю, што мы гэта дакладна праходзілі на стрыме. Мне здаецца, мы яе забілі. Што звычайна яе аддавала храмоўнікам, а тут мы яе забілі проста таму, што ну мы. Куды мы адправілі Фінрыэля, я не памятаю. Блін, напэўна, ў кола. Што сталася з гэтым чалам, я таксама не памятаю. Вось гэтага чала мы стопудова абаранілі. А вось з гэтым я не памятаю. Напэўна... Ага, гэта канфліктуе, значыцца, мы гэта зрабілі. Окей. Так. Вось гэта мы ўжо дакладна не праходзілі, таму ўсё вырашаем дайсамі. Трэба хутка нараляць. Ага, забіваем чала. Першы варыянт. Мы не супраць кунараў. Ці мы сталі дапамагаць сястры Петрыс. Яна такая склізкая асоба, гэтая сястра. Не сталі дапамагаць. Цудоўна. Ці мы высветлілі, хто
грабіць кураваны. Рабуе. Не, мы высветлілі. І забілі таго, хто гэта робіць. Ці мы сустрэліся з Евінам. Ага, тут 3 варыянты, значыць, кідаем d6. 5, апошні. Выратавалі Мірына. Окей. Хто б гэта не быў? Джаварас. Хто тут такі? Я таксама не памятаю. Зараз нараляем. 12. Ён памёр. Окей. Пакідаем. Ці мы... О! 4 варыянты. Окей. Кідаем до 4 і не маемся. Лох. Два. Пакінуў. Окей. О. Ці што сталася з Фінрыэлем? Яго можна зрабіць гэтым сцішаным. О, знову нешта адбываецца. О, гэта Love Team грае, ці што? А, гэта Фенрыс тема. Ясна. Добра, паехалі. Тэма Фенрыса. Што у нас тут? 5. Ён стаў... О, ён стаў пантаным. Вось такога ў мяне не было. Жесть. Гэта жесть. Чаму у Фенрыса ёсць свая музыка, а больш нікога няма? Як па-багацку. Так, а рашука мы забілі дакладна, калі у нас там усё з... Калі мы не аддалі Ізабелу. О, пачатак. Кантрабандысты ці найміты. Мне здаецца, што мы да кантрабандыстаў далучыліся. Акт 3. Тут таксама 3 варыянты. Пагналі. Гайдасік. Ну, гэта перакідаць прыйдзецца. Вы штосьці бачыце? Я нічога не бачу. Дай, сало. Давай нормально. Супрацоўнічай. 5. Апошні варыянт. Ага, гэта канфліктуе са смерцю Зеўрана, ясна. Так, мы не знайшлі Зеўрана, таму што нешта сталася. Вось Натаніэль, бачыце, тут таксама мусіў быць. Так. Каму мы злілі тых, хто здраду муціў? Мерыдыц. Матка боска. Яна ж... Ой... Хаця яны там абое рабуе. Так, 3. Добра. 3, значыцца, у нас да 6. Што у нас... О! Мы знайшлі для дзядзькі скарб. Што з Эмілем? Нейкі дзіўны чалік. Я б яго забіла. Мне здаецца, я яго забівала. Але што зрабілі мы ў паралельным сусвеце? Мы яго адпусцілі. Окей.
Каму мы дапамагалі? Магам ці храмоўнікам? Вось гэта, дарэчы, важна. Гэта вельмі важны выбар, і мы дапамагалі магам. Окей. Так, што з Кіраном? 3 варыянты. Кідаем D6. 3. Мы яго забілі? Божухна, каго мы не забілі? Так, што са смокам? Забілі. Все, акт 3 скончили. Фуф. У нас засталося DLC, і ми готові. Хто такі Ларію, я не пам'ятаю. О! Ясно, тут 2 вартовники, ясно. Поехали, выбирать. 13. Гэта значыцца... Мы выратавали... Атрымліваецца, што мы выпусцілі карыфею. Капец. Ці знайшлі мы сваю спадчыну? Знайшлі, божухна, файна. Логіка железабетона. Всё! Фуф! Праз 1,5, амаль 2 гадзіны. Нешта яно мне пад канец надакучыла. Цяжкі ўсе гэтыя выбары рабіць, калі нічога не памятаеш. Мы сабралі станцыю свету. И он, конечно, ляснутый, абсолютно ляснутый. Хотя могло быть горш, могла быть королева Анора, могли быть забитые маги, могла быть урна с кровью дракона. Могло быть горш. Не так усё и погано. Так, вот тут... Все. Значыцца так, што трэба зрабіць? Нам трэба... Мы экспартуем. Мы экспартавалі. Цяпер яно, гэта асноўны стан свету. Калі мы будзем гуляць, то экспартуецца менавіта гэта. Ну, ваша Рыгана. Так сталася, ніхто не кінуў карт-бланш. Нікому не быў патрэбны Зяўран. А мабыць, і кінулі карт-бланш на тое, каб яго забіць. Я ўжо не памятаю, як гэта адбылося. Але гэта, напэўна... Мы, напэўна, яго забілі на самым пачатку. Мы яго нават і не ўзялі, напэўна. Ці ўзялі, а потым забілі. А, я памятаю, мы яго ўзялі, выкарыстаў хтосьці карт-бланш, каб яго выратаваць, але потым ён нас здрадзіў, і тады мы яго забілі. Мульцік, давайте мульцік пераказ паказваць. Сапраўды, дзякуй вялікі Мегапазерскі, што нагадаў, што тут ёсць такая фіча. Давайте глядзець музыку пераказ. Ой, музыку, мультик. Гляди мультик. If you believe the stories, mankind's pride gave rise to the Darkspawn. Countless in number and toxic to all life, Darkspawn search endlessly for an archdemon. When they find one, Darkspawn armies surge up from their corrupt barrows beneath the ground, and a blight begins.
Grey Wardens are the only warriors capable of destroying an archdemon, and history always honors the one who sacrifices all to kill the beast. In the fifth blight, the Warden was the hero of Ferelden. A dwarven royal, second child of King Endrin Iduken. Ми. Framed for a murder and ultimately cast out, the young noble met Duncan, a Grey Warden, who saw the dwarf's potential. Є, показують. Піздюка нашого показують. Альєся. Бачили? Where King Kaelin's armies and a host of wardens gathered, ready to destroy the Darkspawn. But valor turned to despair as Loghain betrayed his king. Kaelin's forces were slaughtered, and the south was lost. The hero, now a full-fledged Grey Warden, survived with the aid of Flemeth, the mysterious witch of the wilds. Joined by Flemeth's daughter, Morrigan, and a Grey Warden named Alistair, the hero set out to build an army strong enough to abolish the Blight. With the traitorous Loghain now seated on Ferelden's throne, the Warden sought help from the influential Arl Eamon of Redcliffe. However, they arrived in Redcliffe to find the town under siege. As each night, undead rose in waves and assailed the battered village. With the hero's help, the people of Redcliffe stood fast against the undead horde. The Wardens reached Arl Eamon's castle only to find the Arl lying at the edge of death, and his court fallen into madness. To save his father's life, Eamon's young son, Connor, had made a deal with a demon, and quickly fallen victim to its possession. The hero intervened, freeing Connor from possession, and breaking the demon's hold over Redcliffe. But deals with demons are never straightforward. The demon agreed only to save Eamon's life, not restore him to health. Arl Eamon needed a miracle to recover. The hero located an urn containing the sacred ashes of Andraste, which were said to cure any ailment. The urn was protected by ancient traps, tests of will, and a dragon-worshipping cult that wanted to twist the urn's power to its own ends. The urn remained pure, but mysteriously disappeared after the Wardens departed. Only the temple dedicated to it still stands. With a pinch of the ashes, the hero restored the Arl to health. Informed of Loghain's treachery, Eamon swore his political and military support. The circles of Magi are bound by oath to aid the Grey Wardens in times of blight. However, Lake Calenhad's tower could offer little help. One of its mages, Uldred, had become possessed by a pride demon and was twisting other circle mages into abominations. The hero fought to the top of the tower and defeated Uldred, saving the remaining mages. Grateful for their lives, the mages joined the Warden's army. The allies gained at the circle were not the only soldiers to join the Warden's forces, however. Dalish elves don't usually make alliances, but even deep hatred can be set aside in the face of oblivion. An ancient curse was destroying Ferelden's largest Dalish clans, turning the elves into werewolves. Zathrian, the clan's keeper, claimed that the cure required the heart of the great wolf, Witherfang. Years before, Zathrian himself had afflicted a group of humans with the curse that now ravaged his clan. As long as he lived, the curse Так, ну ми. Вітаю. freed the werewolves from the long-standing curse, and the Dalish joined the Warden's Ой, дякую велике за фоллоу. Вітаю в клубі. But the dwarves who live below the surface of Thedas fight Darkspawn every day. No one is better schooled in battling Darkspawn than the Блін, до warriors мене of дійшло, Orthanc, слухайте. except perhaps their allies of old. А, тут the нельзя Grey Wardens. переплату включить, добре. The hero arrived in Шкода. Orzammar in the wake of King Endrin's death to find political factions fighting for control of the dwarven capital. Only the vote of a venerated paragon could break the deadlock to elect a ruler, and order the dwarves to honor their Grey Warden treaty and join the battle against the new blight. The hero set off to find a paragon named Branka, who had disappeared into the deep Блін, а ми... in search of a А ці legendary ми обрали Берен the Тихара Anvil of the Умонт. Void,
created by the renowned smith Caridin to У нас forge там, mighty war у нас же columns. була нейкая жорстка бойка за With Беліна Barca's ці за help, Хараумонта. the hero restored Мені the здається, anvil ми of the void, обрали and the Беліна small army у of виніку, powerful golems урешті-решт. joined the Warden's forces. The hero emerged from the deep roads with a master-forged crown І гэта быў bestowed капец, on тому што ми Paragon's допомагали favorite Хараумонту, а whichever rival наприкінці candidate стали would be на бок crowned. Беліна. Balin, the youngest son of King Andrin, who was suspected of foul play, or Haramont, the aging traditionalist Лишка. backed by the Dwarven Assembly. Погнали, лишка. Balin followed his father to the throne. О, сапраўды Белін, значить, це все правильно. Ruthless but progressive hand, seeking to re-establish ties to the surface kingdoms. With Jordan's strength now bolstering the Warden's army, the hero had to deal with Loghain, so Ferelden could stand unified against the Darkspawn. Так, ну, атрымліваецца, што... Так. Блін, прышпільна, напэўна, гэтыя мульцікі глядзела толькі калі стварала сейв на сваё праходжанне трэцяй часткі. Я тады паглядзела у 2016 годзе. Ці нават 15, гэта 15 быў. Найс. As the Warden's united army massed in Redcliffe, the Darkspawn overran Denerim, laying siege to Ferelden's capital city. The hero's army fought valiantly through Denerim and broke the Darkspawn's siege. On Fort Dracon's highest tower, the hero's strongest allies fought alongside the Warden in a final heroic battle against the massive Archdemon. The Archdemon was killed without the sacrifice of a Greywarden's life. Насамрэч, даволі шмат стрімераў ужо на беларускай, вядома, не так шмат, як у украінамоўных, але тым не меней, вот у чаціку можна вышэй трошкі прагартаць, ёсць Жаграэль, і гэта таксама ён стріміць на беларускай мове. Стрімер, ён і ютубер. Зараз, мне здаецца, нават некалькі онлайн ёсць, там, напрыклад. Крацей, людзі. Все нормально, нас шмат. Мне прыемна, што я першая, але я абсалютна дакладна не адзіная. Вітанкі не былі, вітанкі. For people across Thedas, legends of the hero of Ferelden remain the nation's brightest beacons of hope during its darkest times. Блін, ці можна зрабіць It all шутаут? began in Kirkwall, the fall of Knight Commander Meredith, the Kunari uprising, and of course, the Chantry's destruction and the onset of Mage Rebellion. One person always stood amidst the swirling chaos, Hawk, the champion of Kirkwall. The Hawk family fled Lothering, refugees from the Blight. Leandra, mother of the champion, and siblings Bethany and Carver hoped to find refuge at her family's estate in Kirkwall, far to the north. As a mage with a family legacy of magic on both sides, Hawk naturally became involved in the events that ultimately led to the Mage Rebellion. The Hawks escaped the Blight with the help of Aveline Valen, a warrior and О, family friend. дякую велике It's за said that the family за was also шутаут. aided by Flemeth, the notorious Дякуй. witch of the wilds. Так, ми глядзім, Hawk's sister Bethany ми глядзім never пераказ reached the таго, Grey што Waters. было. She was killed by перед Darkspawn Драгаутораком. while defending her family. The family's first years in Вось зараз Kirkwall ужо were пра Білі difficult. Клёкавіча мы Leandra's brother Gamla даведваемся, had lost the што family было fortune. з Білі The Клёкавічам. Hawks lived in poverty. Ой, Шаграэля, ты to тут indenture увесь час themselves in быў. return for entrance to the Ціхенька city. сидзеў сабе. To pay off the debt, Hawk was О, forced to магільчик work for a завёў. gang of Ой, smugglers. клас. All the Ой, while, клас. Hawk and Carver did Я their бачила best яшчэ, to калі я hide пачынала the стрыміць Templars. сёння Курісу таксама Opportunity стрыміла eventually нешта. struck in the form Яна of a нейкую dwarf новую named гульню Barker стрыміць. Tetris, who was planning an expedition to the Deep Roads. It was Навошта a long табе ў shot, блендер? but with Нешта gold для gained каточка from the придумляєш? expedition, Hawk could free the family from its criminal creditors and further Templar scrutiny. Hawk met a rogue Grey Warden named Anders, who possessed detailed maps of the Deep Roads. О, про These Андругу maps кажуть. were crucial to the expedition's success. Once Hawk obtained them, everything else fell quickly into place.
Курісу Сталкер, мені здається, яна зараз... Ну, мабуть, яна не стрімить Hawk гэту did гульню find зараз. ancient dwarven treasure, but the group also stumbled upon a statuette formed from a strange red lyrium. Upon returning to the surface, Hawk learned that Carver had joined the Templars, pursuing his own fate instead of living in his sibling's shadow. The gold Hawk recovered from the deep roads brought back Leandra's stately childhood home in Hightown. The Hawks had barely settled into their new home when Leandra was murdered. Ось гэта самы жорсткі момант гульні. Я памятаю, я так плакала, калі маці пратаганіста ці пратаганісткі памерла. Увогуле, вельмі уражваючы момант. Adding to the strain, a large contingent of Kunari had also established themselves in Kirkwall, much to the growing discomfort of the city's rulers. After their dreadnought was shipwrecked many years before, a group of stranded Kunari were allowed to remain in a cordoned-off area in Lowtown. As time passed, the Kunari made no effort to return home and offered no explanation about why they remained. Tensions rose to a breaking point. Revered Mother Patrice convinced the Kunari were a Жах, у threat to кота the кожны Chantry's дзень fate, нешта новае incited на violence стрыме. between the Ён все Kunari паспявае, як and гэта Kirkwall успявае warriors. рабіць стрыміць па 8 гадзін. Hawk Я не knew that ведаю. Patrice would Як ты bring about паспяваеш, кот? unnecessary conflict. Though the champion tried to stop her, Patrice orchestrated the murder of Seamus Dumar. Я вось гляджу на стрымы Шаграэля, і мне заўсёды так няёмка, таму што я вось бачу, як шмат ён робіць, а ў мяне няма часу. У мяне няма часу нават відосы на YouTube выкласці свае ўласныя. Там амаль няма нічога рабіць. Няма чаго. Але капец. Ты дагэтуль не працуеш? А як ты жывеш? Ці можна пытаць гэтае пытанне? Ты можаш не адказваць, вядома? Гэта, напэўна, бестактнае пытанне. Ну так, мабыць, шэйхі заносяць. Гэта проста па сабе суджу, таму што ў мяне шэйх гэта кацін і гомзік, якія прыходзяць час часу кідаюцца ў мяне грошкамі. Яшчэ Тодзі кінуўся ў мяне грошкамі. А не Буль кідаецца трошкі грошкамі. Всё. Але то не шэйхі. Ну, шэйхі, але не такія, за чый кошт можна жыць і не працаваць. А, ён каток, згодна. Ён каток, яму можна не працаваць. Knight Commander Meredith took power and blocked all attempts to appoint a new Viscount. Under Meredith's command, the Templars tightened their grip on the mages, planning to suppress what Meredith saw as a growing rebellion. Anders, who spent years fighting for justice and freedom for his fellow mages, saw that the time for negotiation was past. He destroyed Kirkwall's chantry, killing hundreds, including Grand Cleric Althena. This single act began a rebellion that spread from circle to circle, until all circles of Magi had risen up in defiance against Chantry rule. There was no forgiveness for what Anders had done, and he asked for death at Hawk's hands. Hawk fulfilled the troubled mage's final request, and many others died along with Anders that day. Fighting spread swiftly through the city. Some mages rebelled openly, many of them succumbing to possession. Templars turned their swords on mages who rebelled and on those who did not. As First Enchanter Orsino refused to bend to the Templars, О, так само вельмі уражваючы момант. О, вось гэта бойка чарадзея і Мередит. Хто гуляў, той, напэўна, разумее, пра што гаворка. Во. Так, калі галоўны чарадзей напрыканцы разумее, што ён не можа перамагчы храмоўнікаў, і тады ён карыстаецца таксама магіяй крыві. І там вельмі трагічны момант, вельмі жорсткі, але гэта, напэўна, вось адзін з найбольш уражваючых момантаў у гульняў, якія я памятаю.
Таму што гэта жудасна, але кранальна і прыгожа. Her face a frozen mask of horror. Little is known of the champion. Таму што ты разумееш, што ён не хоча гэтага Hawk's рабіць. story lives on in legend and song. Memories of the indelible changes the champion of Kirkwall brought to the face of Thedas. The Mage Rebellion in Kirkwall was felt throughout Thedas, the news spreading like wildfire. The Templars clamped down in response, but each new restriction only made things worse. Led by Grand Enchanter Fiona, the mages voted for А вось independence. гэтага я не The бачу, Circle of Magi напэўна. would govern itself, without the Chantry and especially without the Templars. The result was cataclysmic. Two circles were destroyed. Those within killed to the Гэта last дадалі mage, пазней. before the Таму rest што кіп fled. з'явілася яшчэ да рэлізу інквізіцыі, каб людзі Perhaps the пагуляліся mighty з Empire ім. of Orlais could have intervened in the war before it began, but that was not to be. Grand Duke Espard began a deadly civil war against Empress Celine, vying for the Orlesian throne. The mages were offered safe haven in neighboring Ferelden, but the Templars followed, and so their battle spread across all of Thedas. As head of the Chantry, Divine Justinia ordered the Templars to stand down. They refused, declaring their own independence. Thus, the war began in earnest. Templars hunting mages, mages fighting Templars. Their clashes wreaked untold destruction, and all sense of order was falling to pieces. Divine Justinia made one final desperate bid to Ну ми, фанати Андрухи, She гэта approached the ми. leaders of both sides and convinced them to come to a О, conclave конклав. held on neutral ground. With the Chantry to mediate, mages and Templars will talk for the first time since this all began. It is our last and perhaps our only chance for peace. Все. Вось рэкап таго, што адбылося. Божухна, сколькі ўсяго. Пакуль ёсць магчымасць, але хутка прыйдзецца паўсці, бо данаты прылазяць незразумела, як і пакуль не пражывеш на стрымы. Шкада. Шкада вось, што нельга табе, ты фултайм стрымер, а пражыць не можаш за гэта. За гэты кошт. Разумею я стрымлю раз на тыдзень, таму што ў мяне двойчы, калі па жанцу, таму што больш часу няма. А вось ты штодзённа і тое, што ты не можаш гэта манетызаваць, шкада. Ну што, атрымліваецца, што ўсё, мы наладзілі, экспартавалі, ўсё цудоўна. Што, глядзім відос Рудзі? Крадзем прагляды? Давайте я пакуль выключу. Все. Я выключила кіп, бо ён нам ужо не патрэбны. Мы ўжо ўсё там паглядзелі. І знову мне рэкамендуе раць відос. Алісі, вы не зназ- Я зразумела, все, мы глядзім відос Рудзі. Хаця б кавалачак. Прабач, Рудзі. Ось. Ось відос Рудзі. Хаця, напэўна, можна і ось так глядзець. Сцена меняйся. Все. О.
Мне стрімінг падабаецца вельмі, гэта цікава, падабаюцца розныя налады рабіць усё гэта, але абмежаванне, мабыць, у суботу атрымаецца PayPal наладзіць, ну і вырашыў вярнуць Patreon, каб паглядзець, мабыць, атрымаецца з панару штосьці зарабіць, было б значна прасцей. Ну так, калі была б замежная картка. Ой, прабач, гэта праўда. Я вось, напрыклад, не давяраю PayPal. Была праблема на пачатку з донатамі. Па іншай прычыне, проста PayPal мяне хацеў скрасці грошы і заблакаваў мой аккаунт, таму я яму не давяраю. Вось, але так, у мяне хаця б ёсць магчымасць прыладзіць картку замежную, і вось у мяне я карыстаюся Tipeee сервісам, які працуе ў Еўропе, а вось табе складана. Спадзяюся, што нейкі Patreon запрацуе, потому что я думаю, што у цябе дастаткова гледачоў і дастаткова людзей, якія цябе любяць, якія захочуць табе занесці грошыкі. Тым больш, што у цябе шмат гледачоў з краіны, і вось, канешне, міжнародная магчымасць між краінамі перакідваць грошы табе вельмі істотная. Я нават не ведаю, якія ёсць варыянты іншыя. Нават параіць нічога не магу. Напэўна, іх і няма. Ладно, давайте глядзець відос Руді. Dragon Age Origins з цалкам новым сеттынгам, але ў прывычных межах фэнтэзі-жанру нечакана захапіла сэрцы мільёнаў геймераў па ўсім свеце. Нечакана гэта гульня БМВ. Ні душы гісторыі, персанажамі і прапрацаванасцю ўсяго, што адбывалася на экранах, так і не здолеў больш паўтарыць свой поспех у будучыні. Падавалася, перад імі як на далоні ляжаў гатовы алгарытм, як трэба рабіць ролевыя гульні, але нешта пайшло не так. Вітаю, сябры. Electronic Arts пайшло не так. Пра адну з найадметнейшых серый RPG для мяне і якая пакінула свой адбітак у гісторыі жанру і геймдэву. Мы пагаворым не столькі пра сюжэт, хоць нейкіх пару момантаў імаверна і праскочыць, а як распрацоўшчыкі прайшлі ад стварэння амаль узорнай ролевай гульні да таго, што ў свеце імаверна ўжо не існуе геймера, які чакае хоць што-небудзь добрае ад наступнай часткі Dragon Age. Тру. Тут я поставила хуткасць. Ой. Прабачце. Пагналі. Доўгі час BioWare ад яшчэ свайго заснавання ў 1995 годзе рабіла гульні па чужых франшызах, хоць і рабіла якасна і ад душы. Толькі паслухайце, як салодка гучаць гэтыя назвы, што могуць абудзіць буру ўспамінаў. Baldur's Gate 1 і 2, Knights of the Old Republic, Neverwinter Night. І каб паспяваць рабіць гэтыя гульні амаль адначасова, дык унутры кампаніі працавалі дзве групы дэвелопераў. І вось прыйшоў час, а дакладна 2002, калі кіраўнікі захацелі зрабіць нешта сваё. У працу было запушчана адразу два праекты. Адзін у навукова-фантастычным сеттынгу, а другі ў фэнтэзі-антуражы. За sci-fi ўзялася каманда, што распрацоўвала Knights of the Old Republic і праз некалькі гадоў выдала нам Mass Effect. Другая ж суполка пачала прадумваць дэталі гульні, якую ўнутры студыі хутка назвалі духоўнай спадчыніцай Baldur's Gate. Аднак аб паўнавартаснай распрацоўцы тады гаворка не ішла, большая частка займалася Jade Empire. Гэта не франшыза па зорных войнах, што сугучна па назве, а фэнтэзі, натхнёная кітайскай міфалогіяй. Дарэчы, таксама зроблены з нуля сеттынг. Dragon Age планавалася зрабіць у стылі высокага фэнтэзі, як уладар пярсцёнкаў, але з унікальнай рысай. У залежнасці ад асобы галоўнага героя гулец павінен быў успрымаць свет па-рознаму. На першую пару праект назвалі Chronicle. Вядучы дызайнер прапанаваў уключыць у сюжэт злую арду, умоўных оркаў, з якой бы змагаўся галоўны герой. Сцэнарыст жа лічыў гэта за клішэ і рабіў усё, каб пераканаць калегу. Аднак той быў непахісны, і тады прыйшла ідэя зрабіць гэту арду чымсьці накшталт глобальнага катаклізму, які адбываўся раз на некалькі сотняў гадоў і ўплываў на свет. Так з'явілася ідэя мора і спараджэнняў цемры. У першай частцы
не гуляла ў вялікая яе. навала монстраў з глыбінных падземных сцежак, якія час ад часу вылазяць У наверх Jade з Empire. новым сваім лідарам і жаданнем забіць усё жывое. Разабраўшыся з гэтай задачай, Гейдер, галоўны сцэнарыст, працягваў пашыраць сусвет. Так узніклі шэрыя вартавыя, ордэн, які здаўна змагаўся з морам, але ў нейкі момант аказаўся практычна знішчаным. Першапачаткова разглядаліся і іншыя назвы: братэрства рыцараў крыві, уладары вайны і дзіўныя вучні болю. За варыянт Грэй Ворденс прагаласавала, дзякуй богу, больш за ўсё распрацоўшчыкаў. Перад дэвелоперамі не стаяла пытання, ці варта ладзіць у гульні выбар расы персанажа. Яны намагаліся пайсці адразу далей, прыдумаць, як зрабіць розныя адчуванні ад гульні за іх. Каб абраўшы шляхетнага эльфа ці баявога гнома, вы атрымлівалі не проста візуальна іншага персанажа. Абмеркаванні прывялі да ідэі стварыць вялікія пралогі перад прысвячэннем героя ў шэрую варту. Па словах таго ж Гейдера, гэта патрабавала шмат часу і рэсурсаў. І калі яны гэта абмяркоўвалі, стала зразумела, велізарная праца будзе апраўдана. Гульцы асэнсуюць, што за гэтым выбарам хаваецца некалькі гадзін унікальнага кантэнту. Магчыма, яны нават зробяць паўзу, падумаюць, а што, калі б я быў гномам, і вернуцца да пачатку гульні. Акрамя проста кантэнту, пралогі па-рознаму прадстаўляюць сусвет з пункту гледжання персанажаў, як яны бачаць асяроддзе, і такім чынам глыбей прадставіць асноўныя расы. Думаю, што ў выніку Гэта што за мадыфікаваны Алістар, вы бачыце? Што гэта за моды там? Магчыма, яны нават зробяць паўзу, падумаюць, а што, калі б я быў гномам, і вернуцца да пачатку. Дарэчы, трэба, напэўна... Ось, няма. Куды? Гульні. Акрамя проста кантэнту, пралогі па-рознаму прадстаўляюць сусвет з пункту гледжання персанажаў, Так, не, гэта ўжо было. як яны бачаць асяроддзе, і такім чынам глыбей... Это што? Гэтая зброя няма, і у Алістара нейкі твар дзіўны, і строя гэтага няма, гэта ўсё мадыфікацыі нейкія, я такіх нават не ведаю. Жах, не канон. Ён выглядае, нібыта ён нейкі злодзей, а ён жа шэры вартаўнік, кшталту яго мусіць быць іншы, і калі ўжо моды ставяць, то такі, як у мяне, каб па каноне было, ай. Здароўкі, вулькарыс. Прадставіць асноўныя расы. Думаю, што ў выніку ў Dragon Age адзін з найкруцейшых падыходаў да стварэння пачатку вашай прыгоды. І кожны раз, не бясконц, канешне, ў межах 6 варыянтаў, пачынаць нібыта зусім новую гульню і новую гісторыю. Дарэчы, тут нават трошкі не мае рацыю Рудзі наконт 6 ўсяго раз. Не, я насамрэч я б дадала, што значна больш, чым за 6 перад гісторыяй. Кшталту іх 6 перад гісторыяй, але насамрэч часткова некаторыя з іх яшчэ залежаць ад таго, які ты абраў, жаночага персанажа чым мужчынскага. Не заўсёды, але ў некаторых перадгісторыях і з наступствамі гэтых перадгісторый гэта ўплывае. І кшталту, напрыклад, калі ты граеш за шляхетнага мэна, то ты ж не зможаш ажаніцца з Алістарам і стаць каралевай, а калі ты гуляеш за шляхетную паню, ты можаш гэта зрабіць. І гледзячы на тое, што і вы атрымліваеце ўжо трошкі іншы экспірыенс, ці, напрыклад, калі ты гуляеш, пайшла фанючыць, карацей, калі ты гуляеш за эльфійку гарадскую, там больш жорсткі экспірыенс чакае на пачатку, трошкі больш жорсткі, чым у мужчыны. Карацей, капец, раз'ёб. Не зусім раз'ёб, проста я лічу, што не. Вось 12 перад гісторыяй ён, так. Пралогаў у BioWare за некалькі месяцаў з'явілася 12 перад гісторый, але за час тэстаў іх колькасць... Я лічу, што гэта ўсё адно гэта больш за 6 перад гісторыяй. Так, калі на першы погляд гэта проста 6 перад гісторыяй, але іх варта дзяліць, таму што перад гісторыяй гэта не толькі пралог, але і ўсё тое, што адбываецца з героем пасля, таму што тут галоўная ідэя ў тым, каб гэта ўплывала на праходжанне, то бок насамрэч іх больш за 6 гэтых варыянтаў таго, як да цябе могуць ставіцца. Не! Гэта зусім іншы відос! Куды? Блін! Не, смош мы не глядзім, мы глядзім Рудзі. Калісьці гульня з назвай Dragon Age Origins з цалкам новым сеттынгам, але ў прывычных межах фэнтэзі жанру нечакана захапіла
некалькі гадзін унікальнага контенту. Пала асноўная ідэя аб свеце, то прыйшла гулец. Ваш выбар расы ўплываў не толькі на дадатковыя радкі дыялогу. Калі гулец выбіраў эльфа, то ён павінен быў адчуць ксенафобію з боку людзей, якая літаральна згадваць аб сабе ў асноўным сюжэце. Таму яны надавалі асаблівую ўвагу рэакцыям героя на пэўных персанажаў. Па задумцы, услед за ім глыбейшыя пачуцці, станоўчыя або адмоўныя, павінен быў адчуваць і гулец. Ваш выбар расы ўплываў не толькі на дадатковыя радкі дыялогу. Калі гулец выбіраў эльфа, то ён павінен быў адчуць ксенафобію з боку людзей, якая літаральна пераследуе гэту расу. Калі каманда сфармавала асноўныя ідэі аб свеце, то прыйшла пара прадумваць персанажаў. Першымі з іх з'явіліся Лагейн, здраднік караля, Алістар, бастард каралеўскай сям'і, якого прыхавалі падалі ад двара, і Морэган. Менавіта іх Дэвід Гейдер называе найважнейшымі героямі для сюжэта. Усіх астатніх сапартыйцаў прыдумвалі пазней. Чым больш вялося абмеркаванняў, тым мацней гульня аддалялася ад стылю высокага фэнтэзі. З першага погляду свет гульні павінен быў нагадваць тыповую фэнтэзі, у якім галоўны герой ратуе ўсіх. Аднак, чым больш гулец падарожнічае па свеце, тым часцей ён сутыкаецца з прыгнётам, ксенафобіяй, спрэчкамі і крывавымі канфліктамі. Змрочныя элементы ўдала пашыралі звыклы сеттынг. Такім чынам, да 2004 года невялікая каманда Dragon Age распісала лор сусвету, культуру рас і вызначылася з асноўнымі персанажамі. Тады ж аўтары прыдумалі назву гульні, камбінуючы словы, якія адносіліся да жанру фэнтэзі, да прыкладу стагоддзя, меч, драконы, жалеза. Спачатку аўтары спыніліся на варыянце Age of Dragons. Праз гэта прыйшлося дадаць больш драконаў, так як у бягучым варыянце ўсе яны былі ўжо мёртвыя. У выніку словы ў назве памянялі месцамі, каб яна не была такой банальнай. Наогул нельга сказаць, што распрацоўшчыкі надавалі занадта вялікае значэнне выбору назваў. У многіх выпадках яны выкарыстоўвалі ў фінальным варыянце чарнавы, які прыжываўся за некалькі месяцаў. Так, кантынент Тедас расшыфроўваецца як The Dragon Age. Так, гэта я ведаю. Яны паспрабавалі прыдумаць іншую назву, але неяк нічога не падышло. Анонс гульні адбыўся на E3 2004 года. BioWare прывезлі на выставу цэлае дэма, якое было выканана на рухавіку Aurora ад Neverwinter Night. Таму гульня прыкметна адрознівалася ад фінальнага варыянта. У дэма аўтары паказалі, мяркуючы па ўсім, бітву за Астагар. Журналісты ўжо тады адзначалі, што маштаб гульні не саступае ўладару пярсцёнкаў. Запісаў тых дэма, на жаль, не захавалася. Асобна Рэй Музіка, адзін з заснавальнікаў студыі, неаднаразова згадваў, што хоча прыўнесці нешта новае ў жанр фэнтэзі гульняў. Планавалася дадаць у Dragon Age мультыплеерную кампанію, і ў ёй павінна была быць падобная гісторыя, але без кат-сцэн. Нягледзячы на цёплы прыём на гульнявой выставе, атрыманыя некалькі ўзнагарод, праект знік з поля зроку публікі на некалькі гадоў. Шмат дзе паведамляецца, што распрацоўка Dragon Age Origins была праблемнай. Аднак падрабязнасцяў ніхто не раскрываў. На думку аднаго з дызайнераў, доўгая распрацоўка была наступствам маленькай каманды, большасць супрацоўнікаў займалася іншымі праектамі, тым жа згаданымі раней Jade Empire аж да канца 2005 года. Але ж, імаверна, усё ж асноўнай праблемай быў памер гульні, і за кожнай дробнай зменай вынікала куча іншых. У пэўны момант каманда пачала кантраляваць даданне новых фішак і прыбіраць механікі, якія нельга было выкарыстоўваць ва ўсёй гульні. Акрамя таго, трэба было наладжваць ужо гатовы контент. Менавіта для аптымізацыі распрацоўкі ў 2006 годзе ў каманду прыйшоў Майк Лейдлоу, сцэнарыст і дызайнер Jade Empire. Ён заняў пасаду галоўнага дызайнера і займаўся рашэннем праблем, якія ўвесь час узнікаюць. Лейдлоу аддаваў прыярытэт выпраўленню непасрэдна гульнявых багаў. Калі ж узнікала праблема, напрыклад, з радком дыялогу, то ён абдумываў, ці рацыянальна траціць некалькі тысяч долараў на пераагучванне. Не дзіўна, што ён хутка стаў адным з галоўных асоб франшызы Dragon Age. Усяго над гульнёй працавала 180 чалавек, у тым ліку 7 сцэнарыстаў. У кастрычніку 2007 у BioWare з'явіўся новы ўладальнік. Аб набыцці студыі абвясціла Electronic Arts. Фанаты сустрэлі гэтую навіну насцярожана, баючыся, што выдавец можа адмяніць рызыкоўны праект. Аднак, мяркуючы па шматлікіх інтэрв'ю з працоўнікамі BioWare, Electronic Arts не ўплывала на распрацоўку Dragon Age Origins. Новы паказ гульні адбыўся ў ліпені 2008 зноў на E3. А, пачакай жа. Так, сапраўды, Electronic Arts, яны ж не прадаюць зараз гульню ў Беларусь.
Перад гэтым студыя на афіцыйным сайце апублікавала фінальную назву Dragon Age Origins. Origins якраз абазначала адну з галоўных фішак гульні – наяўнасць розных перадгісторый. На E3 аўтары паказалі геймплей. Публіка ўбачыла бітву пад Астагарам. Студыя рэкламавала гульню як духоўную спадчыніцу Baldur's Gate, і СМІ адзначылі, што падабенства сапраўды ёсць. Аднак дэманстрацыя гульні спадабалася не ўсім. Да прыкладу, аўтар партала Eurogеймер напісаў, што для гульні ў новым сусвеце ў ёсць занадта шмат знаёмага. Расы, класы, сапернікі і маральныя дылемы. Галоўную ж асаблівасць драконаў BioWare не паказала. Зрэшты, журналісту спадабалася графіка і анімацыі, у асаблівасці тое, як Огар хапаў персанажа падчас бою. Выхад гульні планаваўся да красавіка 2009-го, апошнія месяцы распрацоўкі былі часам няспынных праблем. Дэвід Гейдер казаў, што іх увесь час пераследавала адчуванне, быццам яны рыхтуюць да рэліза не паўнавартасную гульню, а спехам сабраны прадукт. Яны ўвесь час выразалі непатрэбны контент, нягледзячы, што гэта былі механікі і квесты. Да прыкладу, у Dragon Age Origins доўгі час планавалася дадаць вялікую сюжэтную лінію з імператрыцай Арлея, якая апынулася ў Дэнерыме падчас аблогі. Кароль Кайлан хацеў развесціся і ажаніцца на ёй, і пра гэты план даведваўся Лагейн. Дарэчы, вось тое ж, пра што апавядае Рудзі, пра... Магчыма, ён зараз пра гэта скажа, пра лінію любоўную між Кайланам і імператрыцай Селінай. На яе ёсць намёкі ў першай частцы, калі, мне здаецца, гэта ў першай частцы можна знайсці гэтыя намёкі. Там ёй нейкае ліставанне можна знайсці ці нешта такое, то есть бачна, што яно мусіла быць у гульні. І мне здаецца, у трэцяй частцы таксама можна знайсці іхняе ліставанне. Вось, калі у Халамшыралы, у місіі у Халамшырале, карацей, нешта яно засталося. Мне цікава, ці калі яно засталося ў першай частцы, калі я не памыляюся, ці гэта проста хвост, які не прыбралі. Аднак лінію выразалі праз немагчымасць упісаць у гісторыю. Здрада Лагейна на пачатку гульні тады бы, можа, выглядала не так шакуючы, бо была бы помстай пакрыўджанага сваяка жонкі караля. Да таго ж каманда схілялася да думкі, што Dragon Age паўторыць лёс Jade Empire і не атрымае сіквел. Занадта шмат часу і сіл запатрабавала яе распрацоўка. У многім менавіта таму аўтары вырашылі ўключыць у гульню эпілогі, у якіх расказвалася, што ж здарылася з персанажамі і светам далей. Але неўзабаве яны, канешне, пашкадавалі аб гэтым рашэнні. Эпілогі накладвалі занадта шмат сюжэтных абмежаванняў пры працы над сіквелам. Тым болей, што іншыя з іх былі напісаны вельмі хутка і маглі распавядаць пра далёкую будучыню. У выніку распрацоўшчыкі заклікалі ставіцца да іх як да простай гісторыі са свету Dragon Age, не абавязкова праўдзівых. Але былі ў напружанай распрацоўцы і забаўныя моманты. Адзін з іх прысуджэнне дасягненняў распрацоўшчыкам унутры канторы практычна з любой нагоды. Да прыкладу, вядучы аналітык Dragon Age Origins Брус Вэн найграў больш за ўсіх падчас тэстаў, амаль 2000 гадзін. У канцы кожнага месяца ў BioWare падлічвалі, хто правёў у гульні больш часу, чым Вэн. Пераможца атрымліваў ачыўку The Bruce, але уручылі яе ўсяго адзін раз. Былі і менш арыгінальныя дасягненні, напрыклад, за паспяховую паломку гульні. Пераможцам у неафіцыйным спаборніцтве стаў згаданы кіраўнік Рэй Музіка, зарабіўшы 134 ўзнагароды. Таксама ён 35 разоў зламаў гульню і выявіў 311 багаў. Неўзабаве распрацоўка гульні Неяк мала, я вам скажу, ну, кшталту всяго 35 разоў зламаў гульню. Кабу яны выдавалі гэтую ўзнагароду, кшталту QA-ям, напэўна, не выдавалі, таму што гэта іхняя праца. Выйшла на фінішную прамую, а студыя вызначылася з рэлізам на кансолях. Запуск павінен быў адбыцца адначасова з ПК-версіяй. Для гэтага ў студзені 2009 выхад перанеслі на другую палову года. Каманда перапрацавала інтэрфейс кансольнай версіі Dragon Age дзеля зручнасці кіравання на геймпадзе. Адным з самых прыкметных адрозненняў стала знікненне тактычнага выгляду ў ізаметрыі. На кансолях камера стала прывязана да героя.
Ды і ў цэлым на PS3 Xbox 360 гульня больш нацелена на экшен, а не на тактыку. Імаверна, такі падыход да кансольных версій у выніку моцна паўплываў на распрацоўку наступных частак. На выставе прайшоў закрыты паказ гульні для журналістаў, і навінкай BioWare захапіліся не ўсе. Аўтары выдання Rock Paper Shotgun і PK Gamer разграмілі прэзентацыю Dragon Age, адзначыўшы глючныя дыалогі, жудасную агучку і нязграбную баёўку. Асобна высмеялі няёмкую эратычную сцэну і сістэму раманаў. У дэма герой здрадзіў сваёй другой палоўцы, але пасля кароткага дыялогу з выбачэннямі яна быццам забылася пра гэта. У прэв'ю аўтар заўважыў, што Dragon Age Origins выглядае вельмі блякла на фоне Mass Effect 2. Чым бліжэй быў рэліз, тым мацней разганяўся маркетынг. Нават нягледзячы на нішавасць жанру ізаметрычных RPG, Electronic Arts не пашкадавала грошай на рэкламу. Напрыклад, адзін з кінематаграфічных ролікаў суправаджаўся трэкам 30 Seconds to Mars, аднаго з вядучых альтэрнатыўных гуртоў на той момант на чале з вядомым Джарэдам Лета. Нарэшце, 6 лістапада 2009 Класны года ролік, адбыўся дарэчы, рэліз Dragon падабаўся Age дуже. Origins. Распрацоўка заняла каля 7 гадоў. Крытыкі, якія выставілі найвышэйшую адзнаку, аднагалосна хвалілі запамінальных персанажаў, цікавы сюжэт з уражлівай варыянтнасцю і тактычную прапрацоўку гульні. Па іх меркаванні яна сапраўды выглядала. Я таксама любіла марсіян дуже. Ох. Не крінж, таму што гэта было шчыра, але цяпер, канешне, мне стаўленне іншае. Хаця, канешне, я ностальгірую ўсё адно, калі я слухаю песні з іхняга, асабліва другога альбому. Падабаліся мне дуже, яны неблагія. Экс-спадчыніца Baldur's Gate. Нават журналіст PK Gamer, які яшчэ нядаўна лаяў гульню, прасякнуўся ёю. Рэцэнзенты, якія паставілі крыху ніжэйшыя адзнакі, гаварылі, што, нягледзячы на ўсе плюсы, Dragon Age Origins бракуе запамінальнага візуальнага стылю і унікальнасці. Тыпу, не так шмат цалкам арыгінальных працаў у жанры высокага фэнтэзі. У эльфах, цмоках і гномах няма нічога дрэннага, але Dragon Age чагосьці па іх меркаванні бракавала. Ці то загадкавасці з Elder Scrolls, ці то фарбаў Warcraft, ці то жорсткасці Warhammer. Да лютага 2010-го Electronic Arts адгрузіла больш за 3 мільёны копій Dragon Age Origins. На 2 канцэрты я толькі на 1 схадзіла ў Менску. Нядаўна ў Кракаве быў канцэрт, але, вядома, я ўжо не пайшла. Ён нават, вакаліст Джарэд Лета бясплатна выступаў на плошчы тут у Кракаве. Я памятаю, што ў дзяцінстве, у маладосці, тыя часы я, канешне, не думаючы пабегла туды таксама глядзець, але зараз я даволі прахалодна стаўлюся. Я таксама была на канцэрце ў Менску, у Менск-арэне. Не памятаю ўжо, якім годзе, магчыма, 15-м. Не, ці 14-м. Не скажу, напэўна, 14-м. Всё, я не магу дакладна сказаць. Не хачу хлусіць. Таксама мадыфікацыі. Гэта быў выдатны вынік для старамоднай ролевай гульні, якая шмат кардынальна мадыфікацый на адрознівалася ад відосе. кінематаграфічным Mass Effect. Поспех замацавалі і мноства DLC, сярод іх вылучаўся вялікі аддон Awakening, у якім шэры вартавы разбіраўся з рэшткамі спараджэнняў цемры. Франшыза таксама выйшла за межы відэагульняў. Па матывах Origins выйшла 2 кнігі прыквела пра караля Мэрыкі ад Дэвіда Гейдера і Мэрык, яго клічуць. Даябалася, кароль Мэрык. Вось. І гэта пра маладосць караля Мэрыка і паўстанне з Лагейнам. Яны ж сябрамі былі, потым сваіх дзяцей ажанілі. Вось, я чытала абедзве гэтыя кніжкі. У тыя часы вось гульню прайшла і спампавала кніжкі і чытала іх. Вось. Там адна кніжка была... Там абедзве кніжкі пра... Спачатку ён там зусім зялёны, а потым менш зялёны. Вось. І там яшчэ пра Дункана ў другой кнізе. Шпільна. О, я таксама на Лільяну. Напэўна, ты глядзела, памятаеш, што я вось ставіла, калі мод не
на твар, але вось заўсёды на твар магла не ставіць, хаця на твар таксама важна. Я вось на Морган ставіла мод, каб яна была падобная на трэйлерную Морган, і на Лільяну ставіла мод, асабліва вось для мяне канон гэта мод, дзе вось яе зброя такая, як у модзе, то бок такая ружовенькая. Я не разумею, чаму вырашылі не дадаваць у гульню, нават у яе ж ёсць DLC аддзельная, дзе можна атрымаць зброю ейную. Чаму вось гэтую ейную зброю не зрабілі, каб яна вось выглядала такім чынам, я не разумею. Ну, кшталту яна рэальна крута выглядае ў трэйлеры. Вялікі комікс пра Морган і Флемет. Dragon Age показала, як і нядаўная Baldur's Gate 3 ад Larian, што як бы свет не захапляўся кааператыўнымі шутарамі і спінамазгавымі гульнямі, на рынку заўсёды ёсць месца добрым РПГ, у якіх геймеру дазваляецца адыгрываць нашмат шырэйшы дыяпазон роляў. У гульні далёка не ўсё ідэальна, але яна дае магчымасць адправіцца ў доўгую прыгоду, сустрэць цікавых напарнікаў, а таксама паўплываць на гісторыю свету і лёс асобных персонажаў. Маё знаёмства з гульнёй было цалкам на той момант выпадковым, не ведаючы нават пра існаванне гэтай гульні, як і тысячы іншых у той час, набыў адным з шапікаў на рынку дыск з гульнёй з драконамі ў назве. І не спаласканай чужымі меркаваннямі, дзясяткамі аўтарытэтных артыкулаў у інтэрнэце занурыўся цалкам у новы невядомы свет Dragon Age, дзе да глыбіні душы перажываў здраду Лагейна пры бітве за Астагар, улюбляўся ў Морган, адмываў у рэках крыві забруджаны абалгар. О, вось што тут... Ну, гэта не тру. Не тру. Вось гэта тру мод на Морган. Вось я люблю вось, потому што яна выглядае як у трэйлеры. Твар не, тут твар занадта ён прылізаны, фу-фу-фу. Гэта не канон, не падабаецца. Вось само адзенне тру так і мусіць быць. Яно не настолькі адкрытае, як у фінальнай гульні, вельмі падабаецца. Топ. Вось тут я не ведаю, чаму паставіў гулец, хто гэта гуляў. Вось менавіта такую зброю, таму што, ёсць жа ачмурэнная, што за фігня. Чаму, галоўны герой у строі Хоука з другой часткі? Фу. Ну, хто так робіць? Фу. Пафарбавалі Мабары. Ну, так, Мабары ж можна фарбаваць, таму тут усё нармальна. Вось, мне падабаецца, што тут сцэн выглядае больш жудасна, і вось, калі хто глядзеў мае стрымы, я таксама ставіла гэты мод на менавіта гэту зброю. Гэта даспех для сцэна, таму што таксама лічу канон. Гэта трушная зброя сцэна. Вось. Але, канешне, ва ўсіх твары такія, ну капец. Што звін? Яна выглядае так, нібыта ёй усяго 35, а бабулі там ужо даўно за 500. Ну, не 500, але шмат. Яна ўжо старэнькая. Навошта старэнькую цёцю рабіць не старэнькай? Ну, канешне, Зеўран нейкі занадта па-чалавецку выглядае, таксама не падабаецца. Морган не любіла, але мод ставіла, same. Разумею. То, што Мабары пафарбаваны, вось не ведаю, гэта, напэўна, таксама мод. Мабары не так моцна фарбуецца, ва ўсялякім разе у першай частцы. Ганы гонар Шэры Варты. Збіраў сілы ўсяго кантынента для апошняй смяротнай бітвы з морам і віншаваў майго новага сябра Алістара з тым, што атрымаў сваё сапраўднае прызначэнне. Глыбокая прывязка да персанажаў, адчуванне сваёй партыі як сапраўды важных табе істот, зусім непростыя бойкі, дзе сапраўды трэба выкарыстоўваць усе магчымыя здольнасці персанажаў, сачыць за тым, хто каго б'е, выкарыстоўваць стратэгічны рэжым і актыўную паўзу. Адна з асноўных прэтэнзій да наступных частак і тое, што вельмі падабалася ў Origins, налады паводзін сапартыйцаў. І размова ідзе не пра проста кіраванне за кожнае з іх, нават чым і дагэтуль могуць пахвастацца далёка не ўсе праекты, а цэлая сістэма алгарытмаў, што і як павінен рабіць кожны з членаў партыі, калі знаходзіцца не пад прамым кіраваннем. Можна наладзіць каго і калі лячыць, колькі здароўя павінна быць, каб выпіць слоек ХП, пры якіх умовах выкарыстоўваць той ці іншы скіл, і разнастайнасць гэтых налад шакуе сваім я таксама ставіла мод на тое, каб можна было
з сабой яшчэ сабачку таскаць. Мне падабаецца, так. Я з сабой звычайна брала Алістера, Морган і Стэна. Потому что яны такія моцныя, ўсіх забівалі. Часам я мяняла Стэна на Лільяну, а Морган на Він. Вось. Потым, пасля, калі я стала праходзіць ужо з DLC на Шейлу, то замест Стэна была Шейла. Это маё Dream Team. Ну, ты за каго Аргана гуляла? За мага, за войну, за злодзейку? Я просто гуляла вось за рогу з дзвюма кінжаламі ў руках. Вось, таму у мяне такі выбар быў. Прыянтнасцю і агулам падарунак для аматараў партыйных РПГ. Ты мог засяродзіцца на бойцы, ведаючы, што калі нешта пойдзе не так, твае сябры будуць ведаць, што рабіць. Падлечыць цябе і не кінуць аднаго ў бядзе, накінуць нейкае ўзмацненне ці разам абрынуцца на моцнага боса па тваім асісту. Адчуванне, што гэта сапраўды жывыя персанажы. Акрамя таго, нават праз дзесяцігоддзя пасля выхаду ніхто так і не змог перасягнуць прапрацоўку пралогаў у Dragon Age. Нават самі аўтары не вярталіся да гэтай ідэі ў наступных гульнях. Зашмат рэсурсаў і часу патрабуецца для падобнага. Але ж колькі ўдзячнасці за гэта ад геймераў. Пасля цёплага прыёму пытання аб працягу нават не стаяла. BioWare адправілася яго рабіць адразу. Аднак нешта пайшло не так. Electronic Arts пайшлі не так. Уф. Я памятаю гэты трэйлер. Як я была захопленая ім. Усе рашэнні, якія прымала каманда падчас працы над сіквелам, адштурхоўваліся ад аднаго тэрміна усталяванага Electronic Arts. Іх прымусілі кранчыць у гаўно проста. Пікселі згадвае, што выдаўцу не хацелася да канца 2011 года сядзець без гульні ў BioWare, бо тыя нядрэнна паляпшаюць квартальныя паказчыкі продажаў. Таму адзімацца за студыю прыйшла. Гэта плюс. Магі пачалі танчыць, для мяне гэта плюс. Мне падабаецца анімацыя. Мне ўвогуле падабаецца візуальна другая гульня больш, чым першая. Таму што ва ўсялякім разе другая Драгонага, яна выглядае адметна. Я ўжо, напэўна, пра гэта казала і не адзін раз. І гэта тое, што першая частка, Dragon Age Origins, яна выглядае як generic fantasy, то бок ну, вось ты глядзіш на яе, гэта можа быць адна з 1000 гульняў у фэнтэзійным сеттингу. Абсалютна ўсё стандартнае, магчыма, занадта рэалістычнае. Вось, а другая частка, вот ты глядзіш на яе, вось гэта Драгонага. Таксама файна. Лепшая анімацыя бойкі другой часткі, як мак крыві сабе гракіры робяць. Густы спецыфічныя, канешне. Прыйшлося камандзе Dragon Age. Кіраўнікі BioWare пасля доўгіх абмеркаванняў узгаднілі выхад новай гульні ў сакавіку 11-го. Да таго часу каманда ўсё яшчэ працавала над DLC для Origins і з падачы выдаўца канцэпцыі для будучых дадаткаў сталі асновай для працягу. Распрацоўшчыкі разумелі, што праз кароткі тэрмін зрабіць такі ж маштабны сіквел не атрымаецца. Каб падстроіцца пад сітуацыю, Майк Лейдлоу прапанаваў змяніць структуру апавядання. Замест стварэння лінейнай гісторыі ён абдумваў варыянт з сюжэтам, які пакажа ключавыя моманты жыцця пратаганіста. Гэтая думка прывяла да ідэі перамясціць дзеянні ў горад і расказаць аб станаўленні героя на працягу 10 гадоў. Звязаць гэтыя перыяды аўтары вырашылі з дапамогай другараднага персанажа-апавядальніка. Такім чынам, дзеянне ўсёй гульні адбывалася ў флэшбэках, што апраўдвала перыядычныя часавыя скокі. Аднак стварэнне гісторыі, сфокусаванай на героя, патрабавала ахвяр. Аўтары вырашылі адмовіцца ад некалькіх пралогаў і выбару раз, зрабіўшы галоўнага героя чалавекам уцекачом з Латырынга, вёскі, разбуранай спараджэннямі цемры на пачатку Origins. Распрацоўшчыкі спадзяваліся, што цяпер яны змогуць распавесці больш гнуткую гісторыю. Наконт другой часткі. Я яе не люблю, проста праз тое, што карцей мне не падабалася тое, што яна вось бачна, што яна зробленая вельмі абы-як, што яе кранчылі, не дарабілі. Карацей,
у мяне складанае пачуцце, таму што ў яе вось ну немагчыма гуляць, хаця вось столькі класных ідэяў, вось візуальны стыль. Мне вельмі падабаецца, што з канцэпцыяй можна было зрабіць. Мне падабаецца вось некаторыя моманты вельмі уражваюць, пастаноўка, некаторыя персанажы, ну вось бачна, што людзі, якія рабілі, яны хацелі зрабіць як мага лепш, але ну блин, іх прымусілі зрабіць гульню вось там за год з капейкамі, ну кшталту гэта абсалютна немажлівы тэрмін для таго, каб зрабіць нармальную гульню, і яна херовая, яна не цікава ў яе гуляць, перапраходзіць яе не цікава. Першае, таму што не мае сэнсу асабліва, а па-другое, тое, што гульня адчуваецца як бясконцы бэктрекінг, проста праз тое, што горад, гэта адзін і той жа горад, адзін і той жа прыгарад Кірквала, па-першае, па-другое, ён не мяняецца з часам амаль што. Там усё сшыта белымі ніткамі, і гэта жудасна назіраць, і непрыемна гэта перапраходзіць, нецікава. Ну, карацей, калі б у іх быў час, з гэтай канцэпцыяй можна зрабіць было значна больш цікавыя штукі. На жаль, яны не былі зробленыя. Таму яна мне не спадабалася, калі яна выйшла. Я была жудасна расчараваная ёю, але я бачу ёй, я, карацей, не магу яе гаўніць на 100%, таму што вось я кажу, што яна мне не падабаецца, але я разумею, што ёсць моманты, вось пра якія я магу вельмі шмат размаўляць, якія мне падабаюцца. Вось, яна, ну, кшталту не дужа файная, але некаторыя рэчы ў ёй крутыя, сапраўды крутыя. Тым больш, што сюжэтная ветка з Андрухай, то бок з Андерсам, мне спадабалася, мне зайшло, мне проста укаціла ідэальна. Мне было ачмурэнна. Алістер сапраўды багана выглядаў. Ну так Каліна таксама лепяць. Што гульня, то розны мужик. Ну, інквізіцыя мне падабаецца трошкі больш, таму што яна у яе дух арыгінала, то бок гэта эпічная прыгода. Хаця інквізіцыя ў ёй таксама ёсць шмат рэчаў, якія мне не падабаюцца, тое, што яна даволі... Ну, яна вось падобная на грындзелку, ёй ёсць механікі вельмі бесючыя, такія... Хаця у Dragon Age 2, мне здаецца, больш механік, якія мяне вар'ююць бясконца. Не ведаю, мабыць, я пачну гуляць, я ўспомню і таксама задушуся. Вось. Рамансіцца, напэўна, з Андерсом мне спадабалася больш за Каліна, хаця Калін таксама неблагі, але Андерс, у якой свет змяняецца больш прыкметна, чым у арыгінале. Гулец жа, у сваю чаргу, будзе бачыць наступствы сваіх рашэнняў. Ну так, яно адчуваецца, як адна карыстальніцкая ММО. Іншага выбару. У Месцамі новага так. падыходу былі і творчыя плюсы, да прыкладу, лакацыі можна было выкарыстоўваць па некалькі разоў, толькі крыху іх відазмяняючы, каб паказаць развіццё. Гэта значна скарачала час распрацоўкі. Для геймера я бы адзначыў тое за відавочны мінус, бо бясконца аднолькавыя калідоры і вуліцы Кірквала у другой частцы праз доўгі час выклікалі ўжо нават раздражнення. А выйшаўшы за межы горада ў чарговыя пячоры лес, сутыкаліся зноў з аднымі і тымі ж лакацыямі. Сціснутыя тэрміны дакладна Дарэчы, вось наконт таго, што адны і тыя ж лакацыі, карацей, усё настолькі херова. Я калі праходзіла на стрыме, я таксама на гэта паказвала, карацей, там вось пячоры, гэта літаральна дзве, напэўна, варыяцыі ці 3 мапы. Вось літаральна гэта усе пячоры, гэта тупа 3 мапы, у якіх вельмі шмат дзвярэй і праходаў, якія альбо завалены ў нейкай, альбо не завалены, то бок літаральна ў іх было вось 3 мапы, якія яны кастамайзілі, і яны вось настолькі вось бачна, што гэта ўсё зроблена чыста вось, нібыта гэта вось тэхнічная яшчэ версія, кшталту
Гэта ўсё мусіла быць рознымі лакацыямі, і гэта не толькі пячораў тычыцца, але там усялякіх сядзібаў, лакацый у горадзе, ну карацей, катакомбаў, ну гэта жах. Просто ты глядзіш, і гэта ўсё адна і тая ж мапа, якая бясконца паўтараецца, але гульня прымушае цябе, ну, хоча, каб ты верыў, што нібыта гэта цалкам новае месца, ты тут ніколі не быў, ого, а што тут адбываецца? І ты такой, блін, да я бачу гэтую мапу 15 раз ужо. Просто вось гэтыя дзверы зачыненыя, а вось гэтыя адчыненыя, а вось гэтыя знову адчыненыя. Капздец. Так. Ну, вось, реально, гэта плейсхолдеры. Гэта падавалася, што гэта чыста плейсхолдерная штука. І гуляць чыста вар'явала. Калі я памятаю, першы раз гуляла, я не магла паверыць, што вось гэта тое, во што я гуляю. Ну, вядома, я яшчэ не разумела, што яшчэ і гульня не такая працяглая. Вось тады ў мяне яшчэ быў час на тое, каб гуляць у працяглыя гульні, і мне не падабалася, калі гульні занадта кароценькія. Гэта цяпер наадварот у мяне мысленне. Карацей, што яна яшчэ не працяглая, што яна сціслая вельмі, і яна такая недаробленая. Я памятаю, я была ў шоку, што мне не спадабалася тады, таму што у мяне была якраз такая гіперфіксацыя на Драгонаге. Я гэту гульню просто усмактала менш, чым за тыдзень. Я яе прайшла, і я не магла паверыць, што я яе ўжо прайшла, і што вось гэта ўсё было. Я была такая расчараваная. Уплывалі на разнастайнасць і якасць асяроддзя, як бы не намагаліся распрацоўшчыкі пераканаць усіх, што ва ўсім гэтым шмат плюсаў. Яны ўважліва вывучалі водгукі і статыстыку гульцоў у Origins і прызнаваліся, што многія геймеры не правялі ў гульні гадзіны. Яны палічылі, што тых магла адапхнуць менавіта старамоднасць Origins, таму аўтары вырашылі зменшыць парог уваходжання. У першую чаргу, зразумела, гэта закранула баявую сістэму. Яна стала больш падобная на нейкія слэшеры з вогамкненнымі ударамі, а персанажы забівалі дзясяткі ворагаў за лічаныя секунды. Ужо тады, пайшоўшы на повадзе ў большасці, якая ўсё роўна не будзе гуляць у такія праекты, ўсё роўна зойдуць на гадзіну і выйдуць, яны пачалі губляць сваіх галоўных прыхільнікаў. З гульні таксама знік... Вось, мне здаецца, тут Рудзі не мае рацыю, таму што я была прыхільніцай першай часткі, суперфанаткай, але мне спадабалася тое, што зрабілі з баёўкай другой часткі, таму што яе зрабілі прасцейшай. Мне не падабаецца драчыцца з усёй гэтай тактыкай. Я разумею, што ёсць людзі, якім гэта падабаецца. Вось, напрыклад, мой брат любіць рабіць тактыку ў Драгонаге. Мне гэта не падабаецца. Я гуляю Драгонагу ў дзеле гісторыі. І ўзаемадзеянняў з персанажамі, вось, наратыву і прыгожых баёў. Мне не трэба вось весь гэты дроч. Вось, ну вось, бач, ты такі геймер. А я вось, мне было зашибіць тое, што яны зрабілі. Там, мне здаецца, пауза ўсё адно была у другой частцы. І ў трэцяй, нібыта, нават ёсць пауза. Зразумела. Ну вось, а я вось абсалютна іншы чалавек. Тое, што мне Рудзі кажа, я такая, не. Мне спадабалася, мне было кайфова. Мне падабаецца, калі сістэма прасцейшая. Мне не падабаецца, што там выпілілі некаторыя штукі, якія мне падабаліся, але збольшага сістэма баявая мне спадабалася больш, чым у першай частцы. Стратэгічны выгляд, але паводле лейдлаў гэта не зрабіла яе менш тактычнай. Перапрацаваўшы баёўку, аўтары заклікалі гульцоў часцей выкарыстоўваць міжкласавыя комбы. Так, міжкласавыя комбы тут таксама ёсць. Гэтага аспекту. Пазней прадстаўнікі BioWare нават рэкламавалі Dragon Age слоганам «Думайце, як генералы, змагайцеся, нібы спартанец». Гучыць цікава, але насамрэч усё не так. На мой погляд, гульня дакладна зарабілася нашмат меней тактычнай, чым была. З'явіўся сумбур і хаос, дзе падчас гэтых самых комба і імгненных забойстваў вы гублялі разуменне, што тут адбываецца, хто каго б'е і што рабіць. Ад сапраўднага размеркавання персанажаў, паслядоўнага выбара мэтаў атакі, кантролю ўсіх скілоў і здольнасцяў, налады сапартыйцаў пад розныя сітуацыі, у першай частцы
перайшлі да закліквання. Калі жа выбраць складаны ўзровень бойкі, дык адзінае, што да гэтага дадаецца, трэба сачыць за атакамі магаў па вобласці, бо яны могуць уляпіць і сваім. Хаос і бедлам пры гэтым не памяншаецца. Акрамя гэтага, BioWare вырашыла Я не бачу уніфікаваць мінусаў. візуальную частку гульні. Лейдлоу прызнаваўся, што ў Origins свой стыль прыступаў толькі ў некаторых момантах. Гэта патрабавалася выправіць у сіквеле. Большасць мадэляў і тэкстур былі перанесены з першай Вось гэта часткі, але крута. дзякуючы пераасэнсаванню паміж дзвюма гульнямі бачна розніца. Агулам стыль сапраўды пачаў праяўляцца, дасягнуўшы нейкай канкрэтыкі ў трэцяй частцы інквізіцыі. Магу адзначыць, што гэта вуглаватасць, імаверна, вітражнасць мне сапраўды нармальна заходзіць, і яно відавочна адрозніваецца ад іншых, падкрэсліваючы унікальнасць сеттынгу. Таксама BioWare правяла рэдызайн раз. Кунары, як і планавалася яшчэ пры працы над Origins, атрымалі велізарны. Так, у другой частцы, канешне, быў сабачка. Быў. І ў трэцяй... Не, чакай. Ці ў трэцяй частцы? Я не ўпэўнена наконт трэцяй частцы. Так, сабачка з намі. Вось, таму ёсць сабачка Арагана. І памятаеш мод, які ты ставіла ў першую частку? Вось у другой частцы сабачка менавіта так і працуе, што ты яе заклікаеш дапамогай рогаць, там свісток ёсць, і яна з табой, то бок яна бы асаблівы спел працуе. А, дык ўсё ж такі няма мабары, акей. Зразумела. Ну, насамрэч лагічна, таму што мабары гэта парода з Фералдэну, а наколькі я памятаю, ніхто паперад гісторыі не з Фералдэну, здаецца. Ніхто з іх не з Фералдэну, таму і не мусяць яны мець мабары. Так. Вось, мега-па-азерскі, мы з табой тут змагаемся, так. Мне таксама не падабаецца, ну, проста я разумею, што ёсць людзі, якім падабаецца ўся гэтая тактычнасць, а мне вось падабаецца более слэшерны падыход другой частцы. І яно больш дынамічнае. Ну, кшталту, я разумею, мабыць, я размаўляю нібыта вот дзіцятка, якое любіць тыкаць на адну кнопку, ўсё ўзрываецца ў MMORPG, але, ну так, я люблю, каб было прыгожа, і мне не трэба было сядзець і думаць пердзець. Я, напэўна, таму і не магу гуляць нармальна ў Baldur's Gate 3, таму што я думаю на працы, я не хачу думаць у вольны час, я хачу адпачываць, я хачу, каб было прыгожа, і я атрымлівала прыгожую історыю, ну, біцца таксама можна, вядома, вось, але не тое, каб я думала пры гэтым вельмі шмат, я не ўвагу гуляю, я хачу адпачываць. Я вось нават калі у ДНД гуляю, я ўжо па сабе заўважыла, чым далей ідзе маё жыццё, тым болей я хачу гуляць за нейкіх вось максімальна рофельных ці тупых персанажаў, таму што я стамляюся думаць. Я хачу проста не думаць, а адпачываць. Моды... Блін, я таксама не задавалася гэтым пытаннем. Мабыць, і ёсць. Вось, я кажу, ты быў мой брат. Вось мой брат так гуляе ў Драгонагу, і насамрэч за гэтым цікава назіраць, як ён гуляе, але самой мне не так цікава гэта рабіць, хаця вось у трэцяй частцы мне падабаецца, у другой частцы гэтага амаль я не сустракала, у трэцяй частцы ёсць ворагі, цмокі. Цмокі самыя моцныя ворагі ў гульні, і яны патрабуюць гуляцца з тактыкай. І вось некалькі разоў загулю, там, 10-15, там, я гатовая вось гуляцца ў гэту тактыку, таму што, ну, гэта прышпільна, калі ты мусіш прыдумляць нейкія падыходы, як даць рады, але ў кожнай бойцы гэтым займацца я проста не здолю, я задушуся, мне занадта сумна. Рогі, а эльфы, які выглядаюць як людзі з доўгімі вушамі ў арыгінале, сталі, можна сказаць, цыбатыя, выцягнутыя і худыя. Я вось не сказала б, каб цыбатыя. Я таксама казала, калі я гуляла другую частку, мне вельмі падабаюцца эльфы менавіта ў другой частцы. У трэцяй іх адкацілі, у першай частцы яны выглядаюць як людзі з вушамі. У трэцяй частцы яны выглядаюць нешта сярэдняе між другой часткай і трэцяй і першай, а ў другой частцы яны выглядаюць абсалютна не па-шалавецку, у іх твары трошкі іншапланетныя. Вось
гэта круто, тому што гэта больш падкрэслівае іхнюю нечалавечасць, іхнюю адрознасць. Ты разумееш, чаму людзі да іх, ну, не разумееш, але адразу зразумела, адкуль такая лютая ксенафобія, тому што дзіўна настолькі ксенафобіць на тых, хто амаль ад цябе не адрозніваецца, хаця, напэўна, уся чалавецкая гісторыя такая, але эльфы ў другой частцы яны дужа не падобныя на людзей, яны трошкі іншапланетныя, і мне гэта падабаецца, таму што вось яно нібыта вось пасуе да гісторыі значна больш. Во. Они былі, во. Думать не хочется. Гульня пра гоблінах. Гэта якая? Не Аверлорд? Не, Аверлорд, напэўна, стрыміў Шаграэль. Ха. А, Стикс. За гісторыю апроч Дэвіда Гейдера адказвалі яшчэ 5 аўтараў. У іх не было часу праводзіць рэдактуру ці доўга разважаць над сюжэтам. Практычна ўсё адпраўлялася ў далейшую працу пасля падрыхтоўкі першага чарнавіка. Па выніку ў Dragon Age 2 аказалася 500 000 слоў у дыялогах, усяго толькі на 240 000 менш, чым у першай частцы, якая распрацоўвалася шмат гадоў. Аднак Гейдер прызнаваўся, што на яго думку хаатычная распрацоўка нейкім чынам прывяла да годнага, на яго погляд, выніку. Нягледзячы ні на што, некаторыя за такі тэрмін, вядома. І калі б гісторыя была ўпісана ў не такія лакальныя разборкі, было б нашмат лепш, бо не трэба скасоўваць факт, што размах гісторыі першай часткі, гераізацыя падзей, адчуванне маштабу былі важнай часткай сеттынга першай Dragon Age. Персанажы ў другой гульні таксама разнастайныя, цікавыя, хаця такой жа сінергіі з геймерам, як у першай, на мой погляд, стварыць не атрымалася. Аўтары таксама хацелі, каб у дыялогаў быў больш высокі тэмп. Для гэтага яны запазычылі ад калегаў дыялогавае кола выбару з Mass Effect, у якім геймер выбірае не дакладную фразу, а тон адказу. Па словах Лейдлоу, яны вырашылі перарабіць гэтую сістэму праз жаданне даць гульцам больш свабоды. Атрымалася наадварот. Выбіраць варыянты адказу, задумваючыся аб рэакцыі кампаньёна. Але пры гэтым існавала праблема ў разуменні таго, што канкрэтна маецца на ўвазе пад гэтымі сардэчкамі, траўкамі і маскамі. Дарэчы, гэта ж насамрэч праблема не толькі таму, што вось сардэчкі, маскі і ўсё такое незразумела. Праблема ў тым, што некаторыя варыянты не адзначаюцца ніякімі сардэчкамі, маскамі і ўсім астатнім, то бок яны азначаюцца стрэлачкамі. І вось тады ты рэальна не разумееш, што ты маеш на ўвазе. У мяне і ў гэтай частцы, і ў трэцяй у мяне здаралася такое, што я перагульвала дыялогі чыста таму, што я брала нешта не тое. Тыпу чакання добрага ці мірлюбівага адказу ў вас і тое, што мелі на ўвазе распрацоўшчыкі, можа па сітуацыі моцна адрознівацца. Асноўная праца Dragon Age 2 заняла толькі, услухайцеся, 9 месяцаў. Гэта быў выматвальны працэс для ўсіх, як для лідаў, так і для шараговых супрацоўнікаў. Майк Лейдлоу прызнаваўся, што ў тыя месяцы яго мучыла бессонніца, і камандзе было цяжка. Во, бачыце гэтыя дзверы? Вось усё так выглядае. Гэта дзверы, альбо яны актыўныя ці неактыўныя, ну, карацей. Жах. Ну, за 9 месяцаў, канешне, моя павага, але абсалютная непавага выдаўцу, проста людажэрскія практыкі Electronic Arts забілі гісторыю, франшызу. Аб'ектыўна ацэньваць сваю працу. У студыйных апытаннях ён таксама пару разоў атрымліваў абвінавачванні ў няўменні кантраляваць распрацоўку і весці за сабой людзей. Адным падабаецца хаатычны стыль працы, нібыта ўсё выглядае як творчы пошук. Аднак іншыя супрацоўнікі BioWare прызнаваліся, што нічога добрага тут няма, бо такая сабе свабода, вельмі па-беларуску здавалі тыя, у каго быў самы гучны голас. Засмучала каманду разуменне, што гульня існуе толькі дзеля латання дзіркі ў рэлізах EA пасля пераносу ММО Star Wars The Old Republic. Не трэба яе блытаць з The Knights of the Old Republic 2003 года. Каб адлюстраваць цяжкую распрацоўку, аўтары падумвалі даць сіквелу пад загаловак «Зыход» Exodus, але маркетолагі і выдаўца намякнулі, што лічба 2 ў назве будзе
глядзецца лепш. Анонс гульні адбыўся ў ліпені 2010-го, калі распрацоўка была ў самым разгары. У промо-кампаніі Dragon Age 2 галоўнай асобай стаў Майк Лейдлоу. Менавіта ён даваў больш за ўсіх інтэрв'ю і з'яўляўся на выставах. Дата рэліза ад самага пачатку была ўсталявана на сакавік 11-го. Пераносаў на гэты раз не здарылася. Журналісты станоўча ацэньвалі новаўвядзенне, асабліва хвалячы кола дыялогаў. Зараз гульня выглядала нашмат кінематаграфічней за арыгінал, амаль як Mass Effect. Аднак іншыя геймеры баяліся, што серыя з усімі агучанымі спрашчэннямі згарнула не туды. Рэліз адбыўся 8 сакавіка 2011-го. Гульня атрымала даволі нізкія для BioWare адзнакі крытыкаў, каля 80 балаў са 100. Цяпер такія адзнакі ставяць проста нармальным гульням з хібамі і недахопамі. Практычна ўсе рэцэнзенты хвалілі пераасэнсаваны геймплэй і персанажаў, прызнаючы, што гульня падзеліць фанатаў. Даўнія аматары РПГ будуць збянтэжаны, а для пачаткоўцаў сіквел добры пункт уваходу ў франшызу. У цэлым прэса сышлася на тым, што Dragon Age 2 добрая гульня, але будзе знаходзіцца ў цені арыгінала. Маё знаёмства з другой часткай пачалося яшчэ з дэма-версіі, якую біавары выпусцілі за пэўны час да рэліза, і ўжо ў гэты момант першыя званочкі экшэна прагрукаталі ў паветры. Яшчэ не было зразумела, што падзеі гульні будуць разгортвацца амаль у адной лакацыі, горадзе Кірквал, мець меншы за арыгінал эпічны характар і, па сутнасці, забітую стратэгічную сістэму. Канешне, нельга казаць, што гульня атрымалася цалкам правальнай, але ж стаць сапраўдным працягам першай часткі так і не атрымалася, згубіўшы за недоўгі час распрацоўкі шматлікія асаблівасці. Пра некалькі розных пралогаў і гаварыць няма чаго, іх, зразумела, і не было. BioWare рабілі хоць і не заўсёды лёгкія і папулярныя, але прапрацаваныя гульні для аматараў жанра RPG. За стараннасць і самадачу, нягледзячы на розныя касякі, студыя атрымлівала ад геймераў заўсёды цёплы прыём. Пасля Dragon Age 2 гэта ўсё беспаваротна змянілася. У першыя дні геймеры наставілі нулі і адзінкі, лаючы спрашчэнне RPG-механікі і абвінавачваючы распрацоўшчыкаў у жаданні дагадзіць кансольным гульцам і пачаткоўцам серыі. Таксама вельмі моцна дасталося рашэнню аўтараў паўторна выкарыстоўваць лакацыі для шматлікіх квестаў, многія з якіх заканчваліся за пару хвілін і не неслі ў сабе ніякай цікавай гісторыі. Ёсць не парадаваў такое. гульцоў і выпуск DLC першага дня з новым напарнікам. О, новы напарнік. Гэта DLC з новым напарнікам, гэта той самы Себастьян Вель. Прынц у выгнанні называецца. Дагадзіць. Ну, карацей, мала таго, што гэта DLC першага дня, але гэта Electronic Arts, мы да гэтага звыклі ўжо на той момант, але гэта Себастьян, то бок гэта самы лажовы кампаньён з усіх магчымых, то бок мала таго, што за яго трэба заплаціць грошы, дык ён яшчэ і адстой. Ну, кшталту, гэта жах. Ну, я згодна з тым, што пасля другой часткі мне дыялогі таксама сталі менш падабацца. Напэўна, проста праз тое, што ў другой частцы пратаганіст, праз тое, што ён кажа, ну, дыялогі больш кінематаграфічны, і пратаганіст сам кажа тое, што ты абраў, яно неяк больш дынамічна выглядае. Так. Візуальна гэтае кола выглядае няблага, але адсутнасць варыянтаў, канешне, трошкі забівае. Origins ніколі не была ідэальнай гульню, але гэта не замінала быць па-сапраўднаму моцным праектам у сукупнасці. У другой частцы яе разабралі па кавалках, адасобілі адно ад другога і спрасцілі кожны з іх. Згубілася цэльнасць свету, адчуванне падзей, добры ролевы адыгрыш, цікавыя бойкі і стратэгічны рэжым. Лейдлоу усё разумеў і ніколі не называў другую частку лепшай за першую. Праўда, так і не прызнаўшыся, што правалілі задачу па разгону вялікай гісторыі, бо, канешне, былі заціснуты ў 18-месячныя ціскі. Але ж ці сапраўды праблема была выключна ў тэрмінах. Даволі шырокі рэзананс атрымала гісторыя з выстаўленнем 10 балаў на Metacritic супрацоўнікам студыі,
які напісаў, што усе негатыўныя адзнакі гульні празмерная рэакцыя, а ў праекце ўсё зроблена ідэальна, і яна бясконца забаўляльная. Праз некалькі месяцаў пасля рэліза гульню яшчэ і выдалілі са Steam за парушэнне правілаў продажу. DLC прадаваліся ва ўнутрагульнявым меню ў абыход сервісу. Менавіта адсюль пайшла сварка з Electronic Arts, якая зусім на некалькі гадоў перастала выпускаць гульні ў краме Габэна, аддаўшы перавагу свайму сервісу Origin. Нягледзячы на самы вялікі канфлікт BioWare з фанатамі ў сваёй гісторыі, Dragon Age 2 выдатна прадавалася, што толькі замацоўвала выдаўца ў правільнасці такога падыходу. Рабі хутка, пакуль гарачая, а з якасцю як-небудзь разбяромся. Менш чым за 2 тыдні яна разышлася больш за 1 мільён копій, а да мая 2011 года 2 мільёны. Хай выніковыя продажы і суступілі Origins, але гульня ўсё роўна ўдала закрыла пралом у рэлізах Electronic Arts, а каманда засяродзілася на вялікіх DLC тыпу Legacy і Mark of the Assassin. Вядома, DLC тады асабліва не паўплывалі на стаўленне гульцоў да... Дарэчы, наконт DLC. DLC Legacy і асабліва DLC, якое звязанае з Арлеем, вось яны зробленыя крута, то бок там бачна, што на гэта ўжо быў час і былі грошы. Нават здзіўляе, таму што ў першай частцы вялікая колькасць DLC ўжо бачна зробленая з таго, што было. Гэта кшталту відавочна, што няма ніякіх новых асетаў, нават няма ніякіх практычна новых мапаў, усяго такога, то бок выкарыстоўваць тое, што было. Вось. А у другой частцы якасць DLC сюжэтных мяне пасля першай дужа ўразіла, таму што там новыя сеты, абсалютна новыя лакацыі, ну кшталту зноў ж, магчыма, гэта ўсё было часткай гульні у пэўны момант, гэта потым выразалі і прадалі. Ось, але пасля таго, як другая частка, ты просто гуляеш у яе, гэта бясконцы паўтор усяго, ты купляеш DLC, і у цябе ты гуляеш у абсалютна новай лакацыі у іншай краіне. Ну, амаль што. Капец! Нагадайце, хто нядаўна прапаў Steam. Ну, ёсць такі выдавец адзін, прадае нават пасы свае ўласныя. Ну так. Ну, в Awakening жа больш за ўсё і рэсурсы ўлілі, там вось сапраўды былі новыя асеты, новае ўсё, а што было ўжо далей, там уже проста рэюзалі. Dragon Age 2. Толькі праз гады гульня атрымала другі шанец, і на заходніх форумах перыядычна сталі з'яўляцца трэды з загалоўкамі Dragon Age 2 не такая і дрэнная, як кажуць. Геймеры, якія ўдзельнічалі ў дыскусіях, хвалілі прызямлённы сюжэт, які раскрывае канфлікт паміж чараўнікамі і храмоўнікамі, што быў стрыжнем апавядання, глыбіню асабістай драмы сям'і Хоук, прапрацаваную асобу галоўнага героя і запамінальны другарадных персанажаў, асабліва саркастычнага гнома Варыка. Вось, я таксама пра гэта казала, наратыўна гульня вельмі крутая і пастаноўкай сапраўды. Гэта крутая гульня, і яна вось рэальна ўпіраецца ў тое, што іх прымусілі кранчыць, і ў тэхнічны стан проста жудасны. Якога, зразумела, не маглі не ўсунуць у трэцюю частку. Нягледзячы на напружаную распрацоўку, у BioWare не думалі аб замарозцы серыі. Наадварот, камандзе хацелася даказаць, што пры належным часе, не ў 1,5 гады і рэсурсах яны могуць зарабіць годную AAA гульню, якая не саступае Mass Effect. Таму абмеркаванні трэцяй часткі пачаліся даволі хутка, тым больш, што асноўная ідэя сфармавалася. Мне таксама спадабалася, што Хоук гэта не абраны, як у першай частцы, потому што некі флёр абранасці ёсць, і ў трэцяй частцы у нас зноў гэта флёр абранасці, літаральны. Вось. Хаця, ну вось тут гэта літаральна валацуга без штаноў, уцякач, вельмі беларуская гісторыя, ну, карацей, вельмі крута, і сапраўды вось гісторыя іхняй сям'і, яна супер трагічная, і насамрэч яна зацягвае. Ты рэальна суперажываеш, ва ўсялякім разе я суперажывала кожнаму чалавеку з гэтай сям'і, і тое, які ў іх усіх трагічныя лёсы, гэта жэсць.
І з сабачкой, ну, без сабачка не лічыцца. Яшчэ да старту працы над другой. Пасля рэлізу Origins прадусар Марк Дара хацеў убачыць яшчэ больш эпічную гульню, у якой гулец узначаліў бы цэлую арганізацыю, закліканую вырашаць крызісныя сітуацыі па ўсім Тэдасе. Ён нават і прыдумаў назву для яе «Інквізіцыя». Але па зразумелых прычынах планы прыйшлося адкласці. Студыя вярнулася да абмеркавання канцэпцыі ў 11-м годзе пасля выхаду другой часткі. О! Ух, вось гэтым мы будзем займацца. Каманда сышлася ў думцы, што няўдачу з сіквелам трэба выпраўляць. Dragon Age 3 павінна была стаць самай маштабнай часткай франшызы ва ўсіх адносінах, асабліва ў плане гульнявога свету. Аднак аўтары не хацелі рабіць велізарны свет накшталт Skyrim, у ім менш магчымасцяў зрабіць кінематаграфічны пастановачны кантэнт. Таму распрацоўшчыкі прыдумалі лакацыю хабу, у якую гулец бы ўвесь час вяртаўся, каб разблакаваць новыя месцы і прасунуць гісторыю. Акрамя таго, вялікія і незвязаныя лакацыі дазвалялі стварыць разнастайныя краявіды, чым мастакі з задавальненнем скарысталіся. Але на пачатку галоўнай праблемай каманды быў усё ж такі пошук новага рухавіка. Шукалі доўга і ў выніку вырашылі ўзяць рухавік Frostbite, які выкарыстоўваўся ў серыі Battlefield. Ён выдаваў цудоўную Я не думаю, што яны самі так узялі і вырашылі. Я думаю, што выдавец, так бы мовіць, падказаў. Узялася невялікая каманда, але нават Потому што Frostbite гэта рухавік жа Electronic Arts. Прыстасавацца да яго. Лягчэй не стала нават калі да распрацоўкі новай Dragon Age далучылася. Яны ў пэўны момант на Frostbite рабіліся гульні. Ну, Frostbite рухавік рабілі для гульняў DICE, то бок Battlefield, карацей. Пасля на гэтым рухавіку пачалі выпускаць усё, літаральна, ну, то бок вось Драгонагу, гэта ролевая гульня, для якой рухавік не пад такое зроблены. Нават, мне здаецца, Need for Speed Run і некалькі Need for Speed... Всё, я загаворваюся. Need for Speed'аў выходзіла на Frostbite, і гэта вельмі смешна было. Так, вось. Якое дзіўнае супадзенне. Ну, я кажу, магчыма, пра гэта проста ім нельга казаць, але гэта відавочна, што ім, так бы мовіць, прыйшоў вялікі босс з EA і сказаў: вы робіце гульню на Frostbite, таму што нам трэба зразаць кошты, і мы тут гэты рухавік ачмурэнны зрабілі, мы яго так рэкламуем у кожным, на кожнай прэзентацыі глядзіце, які у нас Frostbite, проста ачмурэнны. Ну, я проста з кожнага праса нібыта чула, які ачмурэнны аптывізаваны гэты Frostbite, а я нават не распрацоўшыца. Таму я ўпэўненая, што гэта рашэнне выдаўца. Ну вось, я не чытала кнігу Шрайера, у мяне стаіць на палічцы, трэба прачытаць. Асноўная частка аўтараў. Frostbite не быў заточаны пад РПГ, таму большасці неабходных элементаў папросту не існавала. Нават наладка сістэмы ручных захоўванняў выклікала праблемы, што ўжо казаць пра анімацыі, дыялогі, РПГ-механікі і кат-сцэны. Над Inquisition у розны час працавала 8 сцэнарыстаў, максімум для серыі. Задача ў іх была адпаведная — скончыць трылогію, улічваючы 2 папярэднія гульні. Гэта датычыцца ў тым ліку і камео персанажаў. Яшчэ падчас працы над другой аўтары вырашылі, што не жадаюць дадаваць герояў старых частак проста дзеля таго, каб яны там былі. Яны заўсёды лічылі, што галоўнае ў франшызе яе свет, а не асобныя асобы. Нялёгка было і пабудаваць сюжэт з той самай задумкі пра вялікі свет, інквізіцыю і так далей. Уступ, напрыклад, перапісваўся некалькі разоў, каб гульцам усё было зразумела. Да таго ж, у нейкі момант іх праца перасяклася з цяжкасцямі праграмістаў. Так тыя ўсё яшчэ не маглі прымусіць Frostbite нармальна працаваць, і у сцэнарыстаў не было магчымасці хутка правяраць свае ідэі. Дарэчы, вельмі слушная паралеля. Таксама ж Vampire the Masquerade Bloodlines, тое, што яе рабілі на Source, яна ж абсалютна, гэты рухавік не прызначаны для такіх гульняў. Усё ж такі Dragon Age Inquisition, яна ў значна лепшым стане, чым Vampire the Masquerade Bloodlines, але, канешне, жэсць гэтай электронікі. Гульні.
А з часам, якога падавалася будзе цяпер шмат, аказалася зноў нейкая бяда. Рэліз гульні намецілі на 2013, то бок 2 гады. Улічваючы, што яны зрабілі за 18 месяцаў, дык гульня з вялікім адкрытым светам за 2 гады, як ідэя не выглядала надзейнай. Майк Лейдлоу і яго каманда не маглі вырашыць, чым жа запаўняць адкрыты свет і як гэта ўсё будзе выглядаць у выніку. Праз гэта ўвесь гемарой з Frostbite Dragon Age Inquisition не атрымала належнага прэпрадакшана, то бок нармальнай падрыхтовачнай працы, і таму шмат што вырашалася на бягу. Калі Frostbite быў хоць крыху утаймаваны і распрацоўка нарэшце пасунулася наперад, то часу думаць аб напаўненні лакацыі ўжо не хапала, бо рэліз, паўтаруся, быў намечаны на 2013 год. Тут бы паспець зарабіць аснову. Праблем дадавала і тое, што кіраўнікі распрацоўкі інквізіцыі часта сумняваліся ў сваіх рашэннях, успамінаючы гісторыю з Dragon Age 2, якую шмат крытыкавалі. І зноў жа, як я казаў раней, не зусім зразумела, што было вынікам сціснутых тэрмінаў, а што няправільна прынятых рашэнняў. І ўсё гэта вяло іх да сумневаў. Да канца 2012 стала зразумела, што гульню ў тэрмін не скончыць, а таму трэба было прыдумаць, як угаварыць электронікаў адкласці рэліз на год. Прадусер вырашыў расказаць выдаўцу, што можна ўключыць у гульню ў выпадку пераносу. Галоўным было абяцанне дадаць выбар расы. Гулец мог бы ўпершыню ў серыі стварыць героя Кунары. Лейдлоу спачатку такая прапанова ашаламіла, бо каманда ўжо вырашыла яшчэ раз зрабіць пратаганіста чалавекам. Нагадаю, у другой частцы галоўны герой быў адзін – Хоук. І выбраць можна было толькі пол. Аднак крэатыўны дырэктар усё жа пагадзіўся, даведаўшыся, што ў такім выпадку павялічыцца і бюджэт, і тэрмін распрацоўкі. Да здзіўлення многіх, Electronic Arts пайшла насустрач і дазволіла перанесці рэліз гульні. Аднак гэта не выправіла ўсе праблемы. Яшчэ каля года каманда Dragon Age працягвала барацьбу з Frostbite, і нават да восені 13-го гульня не была падобная на суцэльны прадукт. Лейдлоу называў распрацоўку Inquisition доўгім упартым рухам наперад, калі каманда сутыкалася за мноствам тэхнічных складанасцяў. Жадаючы быць больш адкрытым і сумленным з фанатамі, ў жніўні 13-го аўтары прывезлі дэма новай Dragon Age на выставу PAX Prime. Яны паказалі радасным прыхільнікам некалькі хвілін з гульні, зала добра адрэагавала на паказ, але толькі прадстаўнікі BioWare тады ведалі, што дэманстрацыя цалкам заскрыптаваная, і шмат што, імаверна, не патрапіць у гульню. Нават да таго часу BioWare не вызначылася з контентам і механікамі Inquisition. Напрыканцы 13-го яны мелі працоўную версію, але ж сюжэт на пачатку гульні быў бязладным і нелагічным, а баявая сістэма не захапляла. У выніку, у кароткія тэрміны, ахвяруючы асабістым часам, аўтары выпраўлялі праблемы. Вельмі дапамагала згуртаванасць каманды, а Frostbite дастаўляў ужо менш праблем. У распрацоўшчыкаў была яшчэ адна праблема – кансолі адыходзячага пакалення. Electronic Arts не вельмі верыла ў поспех новага пакалення кансоляў і вырашыла падрыхтавацца, выпусціўшы Inquisition на PS3 і Xbox 360. Каб партаваць гульню на старыя сістэмы, BioWare прыйшлося сур'ёзна зрэзаць не толькі графіку, але і дэталізацыю ўзроўняў. На PS3 і Xbox таксама былі доўгія загрузкі і нестабільны FPS. Гэта вось... Блін. Гэта такое тупое рашэнне, і яго так часта прымаюць. Кшталту я разумею, што на пастгене прадасца гульня хутчэй за ўсё лепш. Вось. Але ейны тэхнічны стан будзе проста максімальна ўсраты, таму я не магу паверыць, што часам такое дагэтуль робяць. У апошнія месяцы перад рэлізам у студыі пачаліся перапрацоўкі і праца ў выхадныя дні. Выпускаць не гатовы прадукт не жадалася нікому. Да прыкладу, толькі ў канцы распрацоўкі аўтары навучылі персанажаў скакаць і настроілі сістэму ўплыву інквізіцыі, які дазваляў рухацца па сюжэце і адкрыць. Ну, я згодная, то былі такія часы, здавалася, што вось зараз на айфонах будзем у штаны гуляць. Ну, такое. Все ж таки, мабільны геймінг зараз насамрэч шмат бабла атрымлівае, проста ён развіўся ў казуальным фармаце збольшага, што не тое, каб асуджаю і ўсё такое, проста абсалютна не туды, куды думалі на той час. Открываць новыя вобласці. Гэта якраз тое, за што хочацца павыдзіраць рукі тым, хто такое нарабіў.
Каб атрымаць гэты самы ўплыў, вы павінны выконваць дадатковыя заданні ў свеце. Ага. Так як у каманды не было часу, то па лакацыях аказаліся раскіданыя дзясяткі, я бы сказаў, сотні аднатыпных квестаў на збор ресурсаў, забойства мобаў і збор артефактаў. Такога лютага грында і збору ўсяго, што толькі можна, дзясяткаў аднатыпных і бессэнсоўных квестаў я не бачыў у РПГ, напэўна, ніколі. Тым болей, што на дварэ былі ўжо нават не нулявыя. Гэта менавіта тое, што прымушала мяне 3 разы выдаляць Dragon Age Inquisition. У вас не пакіне адчуванне, што вы... Рузі, мне здаецца, перабольшвае. Вось, мабыць, зараз, канешне, я задушуся, але ён перабольшвае. Не такі... Вось у Hogwarts Legacy абсалютны пиздец з квестамі і collectibles. Гэта абсалютны жах. Dragon Age Inquisition? Окей, гульня. Прадукт свайго часу. Там кожны Assassin's Creed, вось літаральна вось гэта. Я не бачу. Они любяць грын. Ну... Тады разумею. Я таксама не фанатка грында, але я не ведаю, у Драгонагі мне просто... Я той чалавек, я вось нават не ведаю, калі выйдзе ўсё ж такі Dreadwolf, я не ведаю, як я яго буду стрыміць. Напэўна, гэта будуць не дуже цікавыя стрымы, потому што яны не будуць пра трэш-угар. А я чалавек, які чытае кожную нататачку, збірае кавалачкі лору з кожнай гаўнінкі, таму што мне цікава. Я полюбіла першую частку не за баёўкі усялякія, а за тое, што там вельмі прапрацаваны цікавы сусвет. Таму мне было окей, я нават любы самы ўсраты маленечкі квест брала, таму што ён дазваляў мне даведацца нешта новае, пра гэты сусвет паглыбіць свае веды. Мне было окей. Хогвартс не пра героя, Драгонага пра героя. Ну, Хогвартс, ён пра грынд. Ён пра замак і пра грынд. Ён увогуле. Ён пра тое, што распрацоўшчыкі хацелі зрабіць класную гульню, а атрымалася вельмі стэрыльнае нешта з класнай баявой сістэмай, з прыгожым Хогвартсам і механікай палётаў на метле, і ўсё астатняе там такое сабе. Знаходзіцеся... Добра, яшчэ гісторыя пра... Як яго? Таксама Себасцян? Можа, я ўжо перазаплыталася. У Хогвартсе ці патрэбны грынд? Так... Ён патрэбны. Трэба праходзіць квесты. Мабыць, не за дужа шмат, але я не думаю, што у інквізіцыі іх так шмат трэба зрабіць, каб прасунуцца па сюжэце. Ну, я згодная, што Вядзьмар 3 класная гульня, я шмат пра яе чула, я не гуляла. Вось. Вядома, канешне, калі параўноўваць інквізіцыю з Вядзьмаром 3, які лічыцца адной з найлепшых RPG ever, ну, тым больш, што гульню, якая, у прынцыпе, абазначыла кірунак, у якім рухацца мусіць увогуле ўвесь жанр, то, канешне, параўнанне не ў бок Dragon Age Inquisition, але мне здаецца, што Рудзі перабольшвае. Мне здаецца, тут чыста яго дзядоўская перадузятасць зараз іграе, таму што не настолькі яна паганая, і ніхто не прымушае цябе збіраць гэтыя траўкі. Во всякім разе, ў маіх успамінах. Па лакацыі са спаўнамі мобаў збіраеце траўкі і адмыкаеце куфры. Спіс актыўных заданняў не ўлазіць у манітор, абясцэньваючы ўсе вашыя намаганні. Хоць што-небудзь адыгрываць і сур'ёзна ставіцца да чарговага NPC. Дзясяткі слязлівых гісторый пра мой муж памёр недзе там на полі, знайдзіце яго пярсцёнак, зліваюцца ў адно. Прыняць квест, выканаць квест. Карта лакацыі будзе перагружана актыўнасцямі, цікавасцямі, як лічыцца распрацоўшчыкі і... Ну, літаральна 3-й Вядзьмар. Там таксама гэтых клічнікаў, во. Меткамі. Гэта ролевая гульня, і адзінай ролю, якую можна скарыстацца, зборшчык хлама. Сярод усяго хаосу вельмі цяжка разгледзець вялікую гісторыю, якую аўтары намагаліся ўпісаць у свет. Унутраныя землі. Першая вялікая лакацыя, куды вы трапіце, і яе роля ў першых 10 гадзінах Dragon Age. Гэта квінтэсэнцыя гульні і тлумачэнне, як будзе выглядаць праект у адкрытым свеце, калі ты студыя, якая спецыялізуецца на лінейных гісторыях.
У серыю вярнулася баявое планаванне, нават нейкае падабенства алгарытмаў паводзін вашых сапартыйцаў. Але яно звялося да калі піць слоек ХП і за кім паўтараць атакі. А стратэгічны рэжым з выглядам зверху хоць і існаваў, але хуткасць баёў і мітусня зводзілі на нуль усе гэтыя размеркаванні персанажаў і здольнасцяў. Асноўны сюжэт жа зноў распавядаў гісторыю аб абраным. Я згодная. Мне ачмурэнна таксама зачышчаць гэтыя клічнікі. Магчыма, не на стрыме, таму што на стрыме хочацца трошкі больш штосьці дынамічнае, але пажыццёва я ўсё зачышчаю, мне ўсё цікава, ну і плюс, кажу, для мяне гэта пра гісторыю. Таму я вось не бачу тут праблемы. Асабліва, калі рэальна ёсць гісторыя цікава. У Хогвартс Легаси да халеры гэтых клічнікаў, але яны мне не даюць аніякай цікавай гісторыі, амаль за невялікімі выключэннямі. Тут яны даюць мне цікавую гісторыю, і я інвеставана ў гэты лор. Ну, мабыць, і файна табе. Кшталту, калі не падабаецца, напэўна, грынты гэтыя клічнікі, то і не спадабаецца. Якому ратаваць свет дапамагае група персанажаў. Камусьці можа і надакучыў такі падыход, але ж ён даволі дзейны для РПГ. У зносінах з NPC аўтары захавалі дыялогавае кола, але дадалі ў яго больш варыянтаў адказаў. Самі ж дыялогі сталі больш аб'ёмнымі, а стасункі з напарнікамі не абмяжоўваліся сюжэтна, як у другой частцы. З імі можна завесці гутарку ў любы момант на базе. Былі і глобальныя новаўвядзенні, напрыклад, BioWare зарабіла маштабную сістэму крафтынгу і прыдумала ваенную раду, падчас якой гульцу прапаноўвалася адпраўляць сваіх памагатых на выкананне заданняў па ўсім Фералдэне і Арлею. Аўтарам здавалася, што так гулец лепш адчуе сябе камандзірам маштабнай арганізацыі. Праўда, з крафтам таксама выйшла бяда, для яго трэба збіраць мільярд рознай фігні. Сама сістэма вытворчасці зброі і брані – это то яшчэ выпрабаванне, разам з сістэмай інвентара сапартыйцаў і героя. Прайшло гадзін 20 перад тым, як я хоць крыху навучыўся разбірацца, што на кім апранута і што і каму я раблю. Імаверна, наступствы рухавіка Frostbite, пад які прыйшлося ўладкоўвацца распрацоўшчыкам, але мне ад гэтага не прасцей. Таксама студыя ўвяла кааператыўны мультыплеер для тых, каму бітва ў сюжэтнай кампаніі акажацца недастаткова. Гэта было не дзіўна, бо сеткавая частка Mass Effect 3 аказалася даволі папулярнай. Шмат у чым Dragon Age Inquisition сапраўды атрымалася спробай вярнуцца да вытокаў, але ж наяўнасць кучы сумбурных новаўвядзенняў заміналі разгледзець у ёй маштабную цікавую ролевую гульню. Выхад самай вялікай RPG BioWare адбыўся 18 лістапада 2014. Крытыкі з захапленнем сустрэлі гульню, сярэдні бал на Metacritic на гэты раз склаў амаль што 90 балаў. Рэцэнзенты ў чарговы раз хвалілі прапрацоўку сапартыйцаў, але ў той жа час называлі асноўны сюжэт даволі нудным, як і галоўнага злыдня. Таксама крытыкі адзначылі выдатныя лакацыі, але наконт пабочных заданняў меркаванні падзяліліся. Нехта палічыў іх нецікавымі і слаба звязанымі з асноўным сюжэтам, а для іншых вычварэнцаў яны сталі нядрэннай нагодай вярнуцца ў гульню пасля заканчэння асноўнага сюжэта. Я зразумела, кім мяне будзе лічыць Рудзі у гэтай спрэчцы. Гэта называецца людзі, якім не насраць на сусвет. Потому што цікава даведацца, нават калі табе не трэба сапраўды ў імпрыз Дюлеон. Але цікава ж, ё-маё. Асобна крытыкі вылучылі выдатныя пастановачныя эпізоды, дзеля якіх варта цярпець аднастайныя пабочкі. Люблю такія гульні, дзе вам трэба шмат цярпець. Але калі прэса не ўбачыла нічога крымінальнага ў неабходнасці выконваць сумныя пабочныя заданні, дык частка гульцоў гэты момант адкрыта расчараваў. Некаторыя скардзіліся, што квесты больш нагадваюць спіс спраў для завяршэння і параўноўвалі гульнявыя сесіі з паходам на працу, і з імі немагчыма не пагадзіцца. Гэта незадаволенасць гуляла сваю ролю
праз пару гадоў, калі да выйсця рыхтаваўся Mass Effect Andromeda. Фанаты асцерагаліся, што яна будзе занадта падобная на папярэднюю гульню BioWare. І падаецца, у сваёй касмаоперы яны ўлічылі гэта, але не да канца. Раскіданыя лакацыі ўсё так жа былі насычаны рознай драбніцай, хоць не ў такой шчыльнасці, і квестаў у вашай кішэні магло назбірацца на пару гульняў наперад. Electronic Arts не раскрывала дакладныя продажы гульні, але ў 2015 годзе абвясціла, што Inquisition стала самай паспяховай часткай серыі па продажах, а запуск гульні атрымаўся самым буйным у гісторыі BioWare. Таксама яна атрымала мноства ўзнагарод. Гульні года яе назвалі не толькі асобныя выданні, але і журы The Game Awards. Пасля рэліза распрацоўшчыкі не раз прызнаваліся, што з адкрытым светам усё атрымалася сапраўды не так удала. Асабліва гэта стала вельмі прыкметна на фоне трэцяга ведзьмара, які выйшаў у 2015. І яго аўтары паказалі ўсяму свету, як павінны запаўняцца вялікія лакацыі і як павінны выглядаць дадатковыя квесты. Поспех DLC «Чужак» наводзіў на разважанне, што, магчыма, маючы ў запасе яшчэ адзін год, каманда змагла б зрабіць гульню добрай якасці, якой не схаванай за гадзінамі малацікавага кантэнту. Усё ж 7 гадоў на Origins калісьці былі выдаткаваны недарэмна. Але нават улічваючы праблемную распрацоўку, лёс Dragon Age Inquisition склаўся ўдала. Гульня, мяркуючы па ўсім, была фінансава паспяховай і атрымала мноства ўзнагарод. Выбівалася з гэтага толькі вострая рэакцыя гульцоў на сумнай актыўнасці ў адкрытым свеце. Аднак нібыта падаецца, што як толькі распрацоўшчыкам дадуць болей часу, дык яны абавязкова змогуць зарабіць нешта вартае. Пасля завяршэння ўсіх DLC для Inquisition большая частка каманды ў 2015 годзе перайшла працаваць над Mass Effect Andromeda, запуск якой для BioWare аказаўся сапраўдным жахам. Кіраўнікі студыі не змаглі зарабіць высновы з праблемнай распрацоўкі Inquisition, і каманда Mass Effect мела з Frostbite тыя ж праблемы, што і іх калегі. Толькі ў 2018 годзе адбыўся тызер наступнай гульні, распрацоўка якой толькі пачалася, і чакаць чагосьці ў бліжэйшыя таго часу гады было не варта. Дэвелоперы верылі, што на гэты раз праца будзе не такой стрэсавай, бо ўсе інструменты ў іх ужо былі гатовы. Паводле першых ідэй, дзеянне гульні павінна было адбывацца ў імперыі Тевінтер, але па маштабах праект суступаў інквізіцыі. Галоўнымі героямі планавалася зрабіць групу шпіёнаў, якія займаліся ў тым ліку рабаваннямі. Вялікую увагу аўтары хочуць надаць наступствам рашэнняў гульцоў, а таксама выключыць з гульні ўвесь смеццевы кантэнт на кшталт збору матэрыялаў. Лакацыі ж павінны будуць прыкметна змяняцца на працягу гульні, значна мацней, чым у Dragon Age 2. Так, я не хочу зараз глядзець на гэты відэарад, аднак з часам каманда Dragon Age пачала губляць супрацоўнікаў. Напрыклад, у сакавіку 2015-го звольніўся Дэвід Гейдер, які па сутнасці прапрацаваў увесь лор франшызы і прыдумаў мноства запамінальных персанажаў. Па аднаму сыходзілі вядучыя з выканаўчым прадусары, той жа Лейдлоу з іншымі важнымі для серыі людзьмі. Але давайце шчыра, улічваючы досвед апошніх амаль 15 гадоў вытворчасці кампаніі, менавіта гэтыя людзі прывялі нас туды, дзе мы ёсць. І я не разглядаю ўсё гэта як непапаўняльныя страты. Людзей з цікавымі ідэямі насамрэч поўна. Праўда, ёсць праблема, што іх трэба яшчэ знайсці. Самі распрацоўшчыкі былі натхнёныя раннімі ідэямі для Dragon Age 4, нават не гледзячы на цяжкую працу над Inquisition. Акрамя таго, кіраўнікі і шараговыя супрацоўнікі дамовіліся, што сітуацыя з іх апошняй гульнёй не паўторыцца. Але такое калісьці ўжо было. І ўсе рашэнні будуць прымацца хутка, каб распрацоўка не буксавала. Фармальна анонс здарыўся на The Game Awards 2000. Блін, Рудзі капец драматызуе, што вось тое, што они зрабілі з гульнёй. Ну так, ну кшталту Інквізіцыя не такая паганая гульня, я не ведаю, з чаго ён гэта ставіцца да яе як драма квін. Добра, я не хачу сварыцца, блядь, ну што за херня? Другая аб'ектыўна недаробленая, трэцяя сделана не блага, гэта файная гульня, яна мне дуже спадабалася, мне вельмі спадабалася кінематаграфічнасць ейная. Я была ў абсалютным захапленні, тому што ў пэўны момант яна, як і першая частка, для мяне стала вось гульнёй, якая знову мяне вярнула ў сусвет гульняў. У мяне не было ніякіх чаканняў пасля другой часткі, якая мне не спадабалася. Таму і на рэлізе не гуляла. Мне няма было на чым. Але я пачала ў яе гуляць, я абсалютна была ў захапленні. Яна была суперкласнай. Вось мой відэаадказ, Рудзі.
Яна не такая благая, я не ведаю. Мабыць, ты просто ўжо занадта стары, просто тебе падабаецца Baldur's Gate, дзе трэба тактыка, шмат тактыкі і ўсё такое. Я чалавек, якому трэба лор і сюжэт. Мне усе гэтыя бойкі, дзе ты 30 хвілін пінаеш аднаго цмока, мне вось гэта не для мяне. Я магу некалькі раз за гульню, але вось што разу нет, мне гэта не для мяне контент, таму мне было зашибісь. Нават калі там гэтых квестаў шмат, мне гэта было невырашальна, таму што гісторыя, прапрацоўка сюжэта, гэтая маштабнасць, гэта было для мяне вызначальным фактарам. І пастаноўка кат-сцэн, і эмоцыі, якія выклікала гэтая гульня, гэта для мяне ўсё спрацавала. Ён вось кажа, што вось аматары гэтай гульні, фанаты былі расчараваны. Бля, я фанатка гэтай гульні, я аматарка, я абсалютна адданая, супер апантаная, і мне было зашибісь. Ось і ўсё. Ну, не эйджизм, добра, нельга такое казаць, але мне просто здаецца, што яго, вось па ягоным зараз аглядзе, я вось бачу, што ён рэальна упіраецца шторазу, магчыма, просто я гэта хачу бачыць, ён упіраецца ў гэтай баёўкі, ў гэтую тактыку. Вось для мяне гэта, гэта абсалютна не важна ў Dragon Age. Ну, гэта важна, але гэта дакладна не прыярытэт, гэта не тое, дзеля чаго я гуляю ў Драгонагу. Я гуляю дзеля таго, каб у мяне была гісторыя, персанажы, сюжэт, сусвет цікавы мне, каб я даведалася больш пра тое, як стварыўся гэты сусвет, пра ягоныя таямніцы. Вось што мне цікава. А вось кавырацца ў механіках, гэта, ну, такое, гэта трусна для мяне абсалютна. Во, ну, вось пакрокавасці няма, але вось сюжэт у супарційцы тут ёсць, і тут у інквізіцыі ёсць вельмі класныя супарційцы, якія цікавыя. Ёсць такія, которые, ну, але ёсць і сапраўды цікавыя, класныя персанажы, якія западаюць у душу, і, блин, ну, я не разумею. Ясно. Ну, вось, просто я хочу вам даць, добра, магчыма, вось для вас другое меркаванне, карацей, на гэты код, што можа быць і так. Можа быць чалавек, які гуляў Dragon Age, і яму не трэба пакрокавасць, яму трэба просто, вось, каб было прыгожа, класныя кат-сцэны, сюжэт цікавы, сусвет і нататачкі, якія дазваляюць даведацца больш. Всё. Мне нарм. Мабыць, зараз мне будзе не нарм, але калі яно выходзіла, мне было абсалютна нарм. 2018 студыя паказала кароткі ролік, у якім амаль не было інфармацыі. Толькі пацверджанне, што ў гульні з'явіцца Солас, напарнік інквізітара з трэцяй часткі. У асобным паведамленні на сайце Марк Дара указаў, што над гульняй працуе сур'ёзная каманда. Але ўсе апошнія гады з таго боку прыходзяць не толькі падрабязнасці новай гульні, якая, дарэчы, абзавялася назвай Dreadwolf. Мы не будем з вами тут пераціраць усе гэтыя дадумкі і інсайды, бо, як паказала гісторыя гэтай серыі, трэба глядзець на вынік, а не на словы. Пры ўсіх звальненнях трывожнымі званочкамі ідуць розныя міжасабістыя разборкі ўнутры студыі, напружанасць, нейкія гісторыі культурнага скасоўвання і срачы. І шчыра, надзеі на моцны праект у мяне няма. Дай бог, ён хоць дойдзе да свайго рэліза. Магчыма, выхад складаны і неказуальны Baldur's Gate 3 пакажа біяварам, што і на такое ёсць попыт. Можа, і такое мне не трэба, бля. Соры, я пачынаю злавацца. Бля, не трэба, калі ласка, толькі калі яны зробяць Dragon Age апошнюю дрочна, як Baldur's Gate, я ў такое, мне будзе вельмі складана гуляць. Я буду сябе прымушаць, але я буду плявацца. Таму, бля, не ўсім людзям трэба гэта дроч, не ўсім, калі ласка, не ўсім. Вернуць цікавыя бойкі, ды больш паглыблены ролевы элемент. Можа, так, вось, мегапазешкі, я згодна. Ну, вось, реально, для мяне важны лор і гісторыя. І мне падабаецца лор і гісторыя Драгонагі. І тое, чым скончыўся гэта чужак, і скончылася сама інквізіцыя. Гэта вельмі эпічна і крута. Для мяне гэта абсалютна нівеліруе ўсе геймплейныя штукі. Гэта абсалютна не важна, калі ты паглыбляешся ў гісторыю. Там вельмі ачмурэнна і класна. Для мяне быў вось гэты когнітыўны дысананс, тое, як павярнулася гісторыя, таму што я заўсёды... Ну, мы пачынаем, калі гэтую гісторыю, у Origins мы яе атрымліваем.
хутчэй за ўсё вось праз першы ролик мы бачым сусвет Dragon Age праз прызму андрасціянства, то бок рэлігіі падобная на хрысціянскую царкву, вось пра Андраста, пра творца, пра вось гэтых магістраў. А напрыканцы трэцяй часткі гэтае ўяўленне пра сусвет яно цалкам пераварочваецца. Тое, што здавалася легендамі, становіцца праўдай, тое, што здавалася праўдай, становіцца легендай і абсалютнай хлуснёй. І гэта неверагодна. Ну, кшталту, як можна казаць пра геймплей і хацець нешта там гэта, калі ты атрымліваеш такую гісторыю? Бля, ну, не, я не згодная. А мабыць, і не пажруць. А мабыць, ён імені лідар, ну, кшталту. Так, некаторыя лідары да яго, некаторыя эльфы да яго далучыліся, але некаторыя не, ну, кшталту. Мне цікава, нават калі ён пажрэ гаўна, і ён напрыканцы фідане, мне цікава, што адбываецца між гэтым. Мне цікава даведацца больш пра тое, што адбылося. Мне цікава даведацца пра тое, як развіваецца гэты сусвет. Насычаць рынок экшанам. Не маю нічога супраць жанру, але гэта не адзінае, што можа зацікавіць геймера. Ды і пакінуць іх рабіць тым, хто гэтым займаецца даўно. Але пытанне ўсе ў паветры. Застаецца толькі слабая надзея, што з урокаў мінулага будуць зроблены хоць якія высновы. Гісторыя стварэння любой часткі Dragon Age сапраўды нагадвае адну бясконцую вайну з абставінамі і кепскімі рашэннямі. Я разумею, што кожны гуляе дзеля свайго, але проста, ну вось, мяне напружвае вось гэта аднабаковасць. Я разумею, гэта абсалютна, ну, кшталту, гэта яго персанальнае меркаванне, гэта яго персанальны канал і ўсё такое, але, бляха, ну, такое адчуванне, нібыта ў гэту гулю вось толькі дзеля гэтага гуляюць. Не, ёсць людзі, якім абсалютна гэта, ну, не трэба, гэта, ну, не настолькі важна, каб казаць, што ось усё, капздец, яны выразалі тактычную частку з першай гульні, калі рабілі другую, і ўсё, яны гэтым чынам забілі серыю. Серыю забіла тое, ну, кшталту, менеджмент Electronic Arts, там было шмат чаго, а не толькі тое, што там, ну, блин, ну, электронікі, ну, баявэры злыя такія, рукі ў іх са сракі выразалі. Галоўны злодзей гэтай гісторыі Electronic Arts, і, шчыра кажучы, вось гэтага я не разумею, чаму ён пра гэта, ну, ён, напэўна, сказаў недастаткова для мяне. Жыць. Я чакаю чацвёртую частку, не гледзячы ні на што, бо я люблю Dragon Age. Пры гэтым я баюся, што яна канчаткова пераўтворыцца ў нешта зусім новае і непрымальнае мной. Прычым менавіта, што яна можа быць сапраўды класнай, але такой, у якую мне ўжо позна гуляць, літаральна праз узрост і іншай цікавасці. Ось, бачыце, эйджызм. Сам дзед кажа, што ўзрост не той. Вось, я згодна. Хардкоршыкі могуць абраць не хард, там Nightmare, мне здаецца, называецца рэжым найскладанейшы. Ну так, там прыйдзецца вось муціць з гэтай тактыкай, разбірацца. Праблема. У жыцці. Тыпу, геройская РПГ гэта кайф, але яны ўжо мяне не так бадзёраць, як 15 гадоў таму. Ну, пажывём, паглядзім. А ад вас, мае паважаныя гледачы, канешне, хацелася бы пачуць думкі наконт і гульняў, і распрацоўшчыкаў, і серый, і ў чым я не маю рацыю. Ну і, канешне, вашу гісторыю знаёмства з Dragon Age Origins. Дзякую вялікі за ўвагу. Дзякую велізарны спонсарам з Patreon і YouTube, што даеце мне магчымасць і час праходзіць гульні і рабіць такія відэа. Займацца творчасцю і не быць заціснутым у графікі выдаўцоў. Хаця я ўсё ж маю свае рамкі, каб відэа выходзілі нярэдка і не толькі на гэтым канале. Так што праглядайце YouTube канал Відзік, дзе з Віталём ладзім гутарковае шоу. Таксама там выпускаю гульнявыя навіны і дадатковы лайв-блог на канале Ягоны хутар пра жыццё-быццё ў Беларусі. З вами быў Рудзі. Усіх абдымаю і да новых сустрэч. Все паглядзелі сябе, хто тут ёсць. Во! Вось бач, мегапазерскі, я цябе тут разумею. Для цябе гэта таксама цікава. Клас. Ну вось, а для мяне гэта цікава, таму што я адыгрывала заўсёды
чалавека, якая вельмі верыць у андрасціанскую рэлігію, у Андраста, у творцу. І для мяне ачмурэць. Для мяне гэта было круто. Таму, напэўна, калі угараць больш па тактыцы, напэўна, будзе, канешне, не цікава, але калі браць... Так, я зачыніла відэа, я не хачу зачыняць відэа. Трэба напісаць будзе разгорнуты каментар, не такі злы. Вось, я пастаўлю яму падабайку, канешне, за працу, і вы, калі ласка, давайте вам скіну спасылку. Перайдзіце, калі ласка, па гэтай спасылцы. Таксама паставьте падабайку, калі хочаце, напішыце каментарый, што вы думаеце пра тое, што вось выказаўся Рудзі, таму што каментары дапамагаюць. Вось, нават калі вы з ім не згодны, гэта вельмі важна. Тое вось мы зараз паглядзелі. Няхай яму трошкі капне для алгарытмаў увагі ад вас. Вось. Абавязкова зайдзіце, хаця б паглядзіце, хаця б фон пастаўце, каб у яго капнуў гэты прагляд. Вось, і я напішу што-небудзь. Всё, я думаю, што на гэтай ноце я трошкі пазлавалася. Я ўжо думаю, я выказалася цалкам, што я хацела сказаць. Вось на гэты конт. Насамрэч, добра, яшчэ скажу. У Dragon Age, вось ён Рудзі казаў, што ў Dragon Age кшталту класны лор, я прапрацаваны з нуля, але, магчыма, я проста не настолькі, так бы мовіць, шмат усялякіх сусветаў ведаю, але Dragon Age, вось сусвет Dragon Age для мяне стаў вось тым сусветам адным з нешматлікіх, якія мяне вось рэальна пабудзілі да даследавання. Гэта сусвет, які мне захацелася вось вывучыць так, як ты вывучаеш, як ты мусіш вывучаць гісторыю, там, не ведаю, Беларусі ў школе. Вось хочацца ведаць усё, хочацца прачытаць кожную нататку ў кодексе, хочацца атрымаць гэту карціну цалкам. І не кожная гульня, нават класная, нібыта, з класнай механікай, якая класна выглядае, не кожная гульня можа прымусіць мяне вось так адрэагаваць. А Dragon Age змагла. Таму, мне здаецца, гэта таксама вельмі важна. Тое, што ў яе яна можа вось так зачапіць. Ясна. Ну, гэта не значыцца, што я Рудзі больш не люблю. Вось, я менавіта таму не заўсёды... Я рэдка гляджу відзік. Я, напэўна, ўжо таксама пра гэта казала, таму што мне ў відзіку не хапае таго, каб была і моя думка выказаная. Гэта, напэўна, дзіўна, ну проста у відзіку, што Рудзі, што Віталь, калі не памыляюся, здаецца, Віталь жа, карацей, яны выказваюць часцей за ўсё амаль што адно меркаванне. І мне пачынае праз пэўны час гэта вар'яваць кшталту. Блін, я не адчуваю, што, ну, кшталту можа быць выказаны іншы пункт гледжання. Вось. Такое адчуванне, што мяне не чуюць, і маё бачанне свету не бачнае. Ну, карацей, вось, таму я не гляджу. Нехта паставіў дызлайк. Я падабайку паставіла, таму што я скарысталася гэтым кантэнтам на стрыме. Гэта меншае, што я магу зрабіць, гэта паставіць падабайку. Не, ну як вы трэцевідоўцы, я ж не магу. Гэта па-першае, мяне ніхто не клікаў. Трэці відоўца, па-другое, не трэба ім такую вядоўцу. Я магу сядзець пярдзець на сваіх стрымах. Відзік гэта... Так, гэта шчырае пытанне, ці гэта жарт? Ну, навіны таксама файна, но я кажу, мяне проста... Магчыма, зараз скажу, так бы мовіць, супер. Не для всех зразумелую рэч, але з тых часоў, як я стала глядзець на Ютубе больш відосаў англамоўных блогерак пра гульні, англамоўных, ну, карацей, блогерак і
квір-людзей, мне стала абсалютна нецікавая оптыка мужчын, белых цысгендерных мужчынаў. Я разумею, як гэта гучыць. Нібыта я тут супер-мега квір-фемка, але рэальна, мне, вось разумееце, мне як стала нецікава глядзець расійскія шоу, таму што вось мне, не цікава іхняя оптыка на свет. І мне не цікава, як глядзяць на гульні белыя цысгендерныя мужчыны за 30. Не цікава мне. Кшталту, мне іхнія меркаванні не ўсралася, гэта, напэўна, занадта груба. Гэта мне не блізка. Я разумею, што у нас можа быць нешта агульнае. Мы можам любіць аднолькавыя гульні, але вось гэтая оптыка мне не цікава. Таму я проста сышла ў іншае месца, дзе ёсць людзі, якія глядзяць на гэтыя гульні трошкі падобна на мяне, і мне так больш цікава. Карацей, все, адказалі наконт Віціка, што гэта падкаст. Так, кшталту, я нічога не маю супраць двух барадатых мужикоў, так. Гэта не блізка мне, не цікава, мне хочацца. Я разумею, магчыма, гэта дзіўна слухаць меркаванне людзей, якое меркаванне падобнае да мяне. Проста гэта нават не пра тое, што я хачу пачуць меркаванне, якое падобнае на маё, а проста вось мне не цікава. Мне хочацца, каб на гульні разглядалі іх з тых пунктах гледжання, што і я. Мне не цікава, калі гульню будуць 20 хвілін абсмоктаваць, якая класная там тактыка, таму што мне гэта не цікава. Мне цікава, калі гульню будуць абсмоктаваць, які там класны лор, якая там класная рэпрэзентацыя розных уразлівых груп, як гэта ўплывае на індустрыю. Вось гэта мне цікава, а вось тое абсалютна не для мяне. Так, навошта мне спрашацца з экрана? Мне хапае негатыву ў рэальным жыцці, я же з Беларусі. Вось, кшталту, напэўна, гэта дзіўныя паводзіны, але я для сябе вызначыла, вось як толькі мне YouTube ставіў рэкамендаваць дзяўчат, якія такія, а зараз у нас будзе діп-дайв на 2 гадзіны па гульнях пра Барбі. І я такая, контент для мяне, мне падабаецца, круто. Или там здаравенны відос пра сумеркі, клас, дайце 2. Вось гэта мне цікава. Кшталту не тое, што гэта дзявочыя штукі, а часта такія крэйтары ці крэйтаркі, яны робяць контент з квір-оптыкай і з фем-оптыкай. І вось гэта мне значна больш цікава, значна больш крута і значна больш блізка для мяне і да маіх цікавасцяў. Вось. Мне вось цікава, калі гульня выходзіць, ці можна там гуляць за жанчыну. Вось для мяне гэта вырашальны фактар, таму што мне цікава гуляць за пратаганістку. Мне цікава гуляць у гульню, дзе, напрыклад, будзе рэпрэзентацыя квір-персон. Для некаторых гэта, здаецца, нібыта жарт і мем, а вось для мяне гэта важна і цікава. І вось Dragon Age гульня, насамрэч, яна у гэтым плане баявэры, яны, не першапраходцы, але яны значна... Яны маюць уплыў у гэтым сэнсе, таму што першая частка, у ёй ўжо шмат вельмі паралеляў, вельмі шмат... І там, дарэчы, пратаганіст ці пратаганістка, яны могуць быць не выключна гетэрасексуальнымі. Вось, у трэцяй частцы, напрыклад, ёсць адзін з персанажаў другога плана, гэта трансгендерны мужчына, і гэта таксама, я лічу, вельмі важна, таму што гэта падаецца як нешта нармальна, і гэта сапраўды нешта нармальна. Кшталту, гэта важна. Гэта вельмі важная частка гэтай серыі, якую розныя алды лічаць, што павестачка. Хаця павестачка, яна была з самай першай часткі. Вось у мяне, насамрэч, калі б у мяне не было працы, дэпрэсіі і праблем усялякіх з галавой, я шчыра, я бы проста... Мне вельмі хочацца, карацей, мець контент для дзяўчатак і квіроў дзяўчатак на беларускай мове пра гулі. Капец, як я хачу. Я б сама хацела такое рабіць.
Мяне гэта ідэя, яна зжырае апошнія гады, але у мяне няма сілаў гэтым заняцца. Вось калі б хто гэта зрабіў, я б сидзела і глядзела. Але сама у мяне вось стрымы гэта максімум, што я магу, напэўна, зрабіць, таму што на нішто іншае сіл няма. Нават на ніякі тэлеграм-канал па гэтай тэме у мяне няма сіл. Ей, драконы, фундамент драконагі. Ну, жарты жартамі, а так і ёсць. Ну, кшталту, вось, Зіўран. Зіўрана можа зараманціць і жанчына, і мужчына. Клас, клас. Котка лесбіянка, клас, клас, ідэальна. Вось. Для мяне, вось, я лічу, што гэта важна. Гэта важныя часткі гісторыі драконагі. І тое, што там вось гэтыя тэмы ксенафобіі падымаюцца, гэта ж всё таксама павестачка. Ну, добра, нешта я за гэта загаварылася. Калі я адкрываю новы серыял, а там пратаганіст белы маладзён, просто хочу закрыць за ябло. Ну, мяне гэта не настолькі адштурхвае, але я разумею, пра што ты. Ну, я разумею, што мне вось меней цікава пра такое глядзець серыялы, таму што я наелася. Вось. Напэўна, не для ўсіх гэта зразумела, але гэта таксама акей. Так. Вось мне яшчэ падабаецца, вось, што у другой частцы, ну, добра, мне гэта не зусім наратыўна падабаецца, у другой частцы усе персанажы, так бы мовіць, акрамя Себасцяна, хоўка-сексуальныя, то бок яны ўсе бісексуальныя, яны усе могуць быць зараманчаны хоўкам, вне залежнасці ад таго, якога, ну, кшталту хоўк жанчына ці мужчына. Вось. І гэта таксама, гэта было мемам у свае часы, мне здаецца, дагэтуль мем, што кшталту ты абраў не той варыянт дыялогу, і персанаж Dragon Age ўжо хоча з табой смактацца ці у Mass Effect. Але гэта ўсё адно, гэта важна. Мне падабаецца, што ў трэцяй частцы яны усе персонажы перасталі быць байсексуал. У іх з'явіліся усялякія розныя рэчы, якія ім больш падабаюцца. Ну, кшталту, ёсць чыста гетэрасексуальныя персонажы, ёсць чыста гомасексуальныя персонажы, ёсць персонажы, якім падабаюцца там прадстаўнікі толькі пэўныя расы. І гэта таксама вельмі крута, гэта вельмі важна. Так, ну гэта такое сабе. Рэальна такое сабе. Ну, карацей, вось у плане... Я не ведаю, як гэта як рэпрэзентацыю можна ўспрымаць, але гэта крута, што гэта як частка гульні. І танкі міхаць Гарэза. Я насамрэч ужо амаль заканчваю, толькі зачапілася трошкі языком пра балючыя тэмы, а так буду, напэўна, зварочвацца. А то я вось я лапачую языком, але у адрозненне ад Рудзі я ж не ствараю свой контент на Ютубе, у мяне няма падкастаў, я лянотная срака, якая сядзіць на стрыме, таму такое. Просто мне хацелася адзначыць, што існуе іншы погляд на рэчы, і амаль сказал, все не так адназначна. Ну, карацей, просто гульню можна любіць за іншыя рэчы. І што памёр Dragon Age? Ну, кшталту вось наконт памёр. Ну, я насамрэч, я згодная, што серыя знаходзіцца ў дрэнным стане, але не таму, што яны там тактыку выразалі, а проста таму, што яны прымушалі, ну, Electronic Arts прымушала студыю, якая, ну, вось яны набылі студыю, яны прымушалі несці залатыя яйкі ў неверагодным тэмпе, з кранчамі, з нулявой этыкай працоўнай. І відавочна гэтыя людзі рабілі як маглі і не ідэальна. Плюс выдавец уздзейнічаў на іхнія рашэнні вельмі значна. І гэта таксама паўплывала на гульню. І серыя можна лічыць яе амаль забітай. Вось, напрыклад, я таксама нічога не чакаю класнага ад 4-й часткі, проста простое, што з яе спадчынай з Dragon Age вельмі, карацей, да яе ставяцца
як да чагосьці, што дае прыбытак. То бок да яе ставіцца выключна матэрыяльна. Вось што забіла Dragon Age серыю. Не тое, што распрацоўшчыкі там нейкія механікі не тыя дадалі, а тое, што выдавец занадта моцна ўплываў на іх і праз тое, што давер гульцоў быў абсалютна знішчаны, праз тое, што выпускаўся вельмі неадназначны прадукт, вельмі inconsistent, то бок нераўнамерна. Нават Dragon Age Inquisition, гэта нераўнамерна добрая гульня, у якой ёсць таксама хібы. Яна месцамі неверагодна крутая і месцамі неверагодная, нецікавая, але тым не менш. Вось, і плюс серыю, карацей, закінулі на шмат год. Ну, гэта таксама ўплывае. Тое, што яны спачатку яе даілі бясконца, а потым такі, ну все, мы яе выдаілі, гульцы сядзяць, думаюць, блин, напэўна, далей будзе гаўно, ўсё скончылася. Ну, карацей, гэта як з Elder Scrolls амаль, толькі горш. Ну, яны задам наперад, ды не задам яны наперад, ці што? Бля, рыл! Ну, я просто сплю, я спала 4 гадзіны сёння, таму я шалёная трошкі. Блін, а я думаю, нейкія яны дзіўна сядзяць. Колькі я гадзін стрымлю? Капец. Якая інквізіцыя? Я вось не згодная. Інквізіцыя файная гульня. Не без мінусаў, але гэта файная гульня, якая мне спадабалася. Так, вось тое, што аканчэнне гульні выйшла як DLC, гэта пагана, але гэта рабілі яшчэ з першай часткі, таму што Electronic Arts. Тут нічога новага, я не была здзіўленая, таму што Witch Hunt гэта сапраўдная канцоўка Драгонагі, Абуджэнне сапраўдная канцоўка Origins, у другой частцы сапраўдную канцоўку ты атрымліваеш толькі калі гуляеш у Легасі. І тое самае ўжо далей у трэцяй частцы, то бок абсалютна не здзіўленае. Тое, што гэта нахабства, так, гэта абсалютнае нахабства, але не здзіўленае. Disappointed, but not surprised. Добра. Давайте я зараблю на кагосьці рэйдзік. Хто у нас... О! Давайте завітаем гаспадара Магільчыка, які зараз гуляе ў Darkest Dungeon з перакладам на беларускую мову. Давайте паглядзім, што там адбываецца, якая прыгажосць. Ух-ух-ух. Так, я, дарэчы, я ўбачыла, што PewDiePie цяпер стрыміць. От, засумаваў без гульняў, без аўдыторыі. Разумеем. Калегі з PewDiePie зноў. Галоўнае, каб ён зноў па масту не праходзіў, а тое бачылі, ведаем, складана, цяжка. А ніякіх пабгаў, а ніякіх мастоў. Усё будзе файна, PewDiePie. Ты даш рады. Так, дарэчы, бой з Крыфеем сорам, я цалкам згодна. Я рыхтавалася, я качалася, і прыйшла, і яго проста за аднаго тыку амаль што разваліла. З мядзведзем на пачатку сапраўды больш жахліва. Мост. Памятаем заўсёды ў сэрцах. Страшна, навука, ведаеш, навука для стрымераў. Всё, дабранач, мои даражэнькія, салозненькіх вам сненняў. Вось, падабайку абавязкова цісніце Рудзі, калі вам спадабаўся ягоны відос, пішыце яму каментары. Вось, а мы з вами сустрэнемся ўжо на наступным тыдні. Будзем глядзець. Я буду гуляць у Драгонагу, інквізіцыю. Вось, паглядзім, мабыць, яна сапраўды такая паганая, у маіх спавінах ўсё прыукрашанае трошкі, а мабыць, не. Вось, разбярэмся. А цяпер усё, пакулечкі. Пагналі, скокайце ў скрыначку да гаспадара Магільчыка. Паляцелі.